Вітаночки усім. Так. Добре. Добрий день. Добрий день. Вітаю усіх. Ми сьогодні працягваем далей з Divinity Original Sin 2. І у нас гэта гульня на пятнічны стрым, а на пятнічных стрымах мы гуляем тое, што вы абіраеце самі, карыстаючыся галасаваннем на канале. Вось, галасаванне, нагадваю, працуе праз узнагароды на Твічы, так што вы можете ўзяць узнагароду на Твічы, якая літаральна у вас пад чатам знаходзіцца. Вы заходзіце, бярэце узнагароду, пішце гульню, якая вам падабаецца, і яна альбо дадаецца ў спіс, калі там няма, альбо вы абіраеце нейкую ўжо са спісу, які справа зверху круціцца, і яе прасоўваеце да топа, і по пятніцах мы гуляем у топ-1. Вось. Добра, і Original Sin 2 у нас перамагае ўжо шмат разоў, насамрэч, я не ведаю, можа 5 стрым, гэта 5 ўжо стрым падаецца, я магу памыляцца, можа быць нават 6. І я думаю, што варта будзе зладзіць нейкую серыю стрымоў, калі мы скончым з Death Stranding, вось, каб нагуляць на яе. Хто гэта нарабіў? Так, у нас ёсць картэль, карацей, які Divinity Original Sin 2 прасоўвае. Вось, таму, можа быць, калі не поўнае праходжанне, таму што гульня даволі вялікая па памерах, то дакладна, вялікую серыю стрымоў. Тыпу, я не ведаю дакладна, колькі іх зладзіць. Пэўную колькасць. Я жадаю пакідаць гэта рашэнне за сабой, гэта у нас не частка сістэмы, вось, але для гэтага і задумвалася галасаванне, каб даведацца яшчэ і што вам падабаецца, што вы жадаеце бачыць. І калі вы настойліва чагосьці жадаеце, то мне варта як мінімум гэта самае, калі ў мяне няма там асабіста больш што планаў пасля Death Stranding другога, то цудоўна будзе хаця б частку прайсці Divinity Original Sin 2. Вось. Вітаю, Тіртхе, вітаю, Регана, вітаю, Теншик, вітаю вас усіх. Давайте мы адразу скокнем у гульню, таму што нам лутагоблініць тут яшчэ і лутагоблініць. Мы зараз будзем аббіраць усю крэпасць магістраў. Для тых, хто не ведае, што адбываецца па сюжэце, і для вас увогуле не кажа нічога, што мы робім, мы зараз знаходзімся ў крэпасці магістраў. Магістры гэта, можна сказаць, як царква у некаторым сэнсе, таму што ў гэтай гульне богі вельмі блізкія да жывых, і таму гэта ўсё звязана. Вось, і магістры спрабуюць спыніць распаўсюджванне цемры тут, бездані, якая ёсць у гэтым сусвеце. І яны гэта бачаць наступным чынам. Ёсць людзі, якія звязаны з крыніцай. Крыніца гэта як сродак магіі, скажем так. Я ведаю лор так сабе, але вось тое, што ведаю ў гульне, так, як я зразумеў, я буду распавядаць. Вось. І гэта крыніца, і валодаць вельмі шмат людзей. Чыста тэхнічна усе. Вось праблема ў тым, што тыя, хто могуць чараваць, дзякуючы крыніцы, тыя, каля тых раптоўна з'яўляюцца гэтыя пачвары бездані. І што жа робіць нашы добрыя магістры? Яны адбіраюць крыніцу, то бок само крыніцу жыцця, можна нават сказаць, адбіраюць у гэтых істот, там, людзей, эльфаў і астатніх. Яны проста літаральна высмоктваюць яе поўнасцю да нуля, і ў выніку у нас застаецца як лялька, хутчэй, а не жывая істота. І вось мы маем... нам не пашчасціла, мы і ёсць якраз такі уся наша апатія, мы знаходзімся гэта ўсё турма, пабудаваная магістрамі, якая якраз такі стрымлівае чараўнікоў крыніцы. Вось такая штука. Ты кажаш пра картэль, але робіш гэта без павагі. Выбачце. Так, у нас ёсць два месца, куды мы можам пайсці, па сутнасці. Гэта знешні дворык, мы прабраліся праз верх і унутры крэпасці пачысцілі. Мы можам пачысціць вось гэты дворык, ён даволі вялікі, там даволі шмат ворагаў, і гэта можна зрабіць у 2 падыхода, наколькі памятаю, 2-3 падыхода. Вось, і трэці варыянт, і другі варыянт, гэта спусціцца ўніз і ўнізе пачысціць. Я прапаную зараз узяць верх, можа быць, я ў папярэдні раз хістаўся. Зараз я думаю, што лепей можа праз верх, таму што я ведаю, што верх можна чысціць кавалкамі. Мы тады дакладна наб'ем больш досведу, і ўніз нам будзе дакладна лёгка сысці. Ось, верх проста даволі вялікі па колькасці вораг. Вось. Я першы Divinity так і не змагла прайсці далей 3 гадзіны, стамілася. А другая частка не моцна адрозніваецца. Другая частка
яна адрозніваецца, гэта трэба зразумець, але яна вельмі моцна адрозніваецца, гэта даволі розныя гульні, але яны розныя гульні для серыі. Вось. Глобальна у нас усё тая ж РПГ, у нас нічога такога. У нас сюжэтна трошкі па-іншаму працуе. Калі ў першай частцы у вас галоўны сюжэт нейкія даволі прызямлёныя рэчы і незразумела, і вы большую частку гульні ў першым Divinity ходзіце і проста робіце нейкія дадатковыя квесты, а потым раптоўна на вас завальваецца гіганцкі сюжэт, ну па тыпу асноўнай. То бок тое, што падавалася быць, што гэта будзе дадатковым, вам магло падацца, мне падалося, што гэта будзе дадатковым сюжэтам увогуле, ён раптоўна пераварочваецца. То бок вы як бы не маеце мэты. Тут вас замыкаюць у рамкі адразу і кажуць: слухай, ты чародзей тут крыніцы, сядзі ты на выспе, мы да цябе яшчэ прыйдзем, а потым ты даведаешся, што ні халеры добрага не будзе, калі за табой прыйдуць. І ты як бы спрабуеш гэтую праблему вырашыць і паглыбляешся ў сусвет і падзеі значна глыбей. Геймплейна, зноў жа, гэта я ўжо казаў, гэта РПГ па сутнасці. Механікі базавыя, бойкі падобныя, але ёсць розніцы, якія трошкі прынцыпова змяняе, і таму я не магу, як бы, калі ўжо ўлазіць у ўсю дэталі, то я хутчэй на бойцы пакажу, вось, і буду расказваць, апісваць, як бойка працуе, але у астатнім, у прынцыпе, гэта канцэптуальна падобныя гульні. Касмічны хамяк. Ну вось, як бы, я не памятаю дакладна, я памятаю свае адчуванні ад першай часткі, але гуляў я ў першую частку, калі яна выйшла. Вось. А калі яна выйшла, дайце-ка, просто для акадэмічнага это самага, Divinity Original Sin арыгінальна у нас выйшла у 14 годзе. Так што вы бачыце і сюжэт, а там сюжэт раздроблены. Я шчыра вельмі дрэнна сачу за сюжэтам у першай частцы. Вось. Сюжэт там раздроблены быў. І гэта кабзда. Ну, то есть, то бок я прасачыць за ім непроста. Так. Вось мы ў бойцы, так? Глядзіце, мы ў бойцы удзельнічаем усімі супраць аднаго. Я пра гэта і меў на ўвазе, то бок не глядзячы на тое, што мы як бы тут тыпу на вуліцы. Ось. Не глядзячы на тое, што мы тут на вуліцы і там шмат магістраў, мы можам гэта раздзяліць. Давайте паддадзім астатнім шлях, як прайсці. В прынцыпе, варта было бы нечым памацней карыстацца. У нас не хапае людзей у бойцы. Давай, і не атрымаецца, у прынцыпе, нешта зрабіць. Давайте за Лоіс вызвалім шлях трохі. Я выкарыстаю паветра, якое паскорыць нас усіх. Я якраз недзе ў 14 годзе кінула гуляць. Divinity Original Sin была... яна як бы была папулярная, таму што яна... Глядзіце, дзесьці пачынаючы з Divinity Original Sin 1, не яна гэта запусціла, але ў прынцыпе у 14 годзе выходзіць новае выданне D&D, 5-е выданне D&D, якое у прынцыпе стала триггерам для рэнесансу, то бок у людзей было жаданне класічных партыйных RPG. Divinity Original Sin якасна выдзялялася на фоне астатніх гульнян, таму што якраз такі яна прапанавала вам не мысленны Skyrim, так, досвед, а канкрэтна ролевую гульню, якая была партыйная класічная ролевая гульня, і гэтага людзям не хапала, яна стрэльнула. Потым выходзіць 5-е выданне D&D і прыцягвае яшчэ больш увагі да увогуле як бы да класічных RPG якраз такі. І потым была яшчэ цэлая хваля. Былі Pillars of Eternity, Pathfinder першы знак напазнення, падаецца, з'явіўся там нешта 17-18 год. То бок пайшоў рэнесанс, вось гэты 14-16 год пайшоў рэнесанс класічных RPG, таму што на іх забілі даволі надоўга. Я магу зараз памыліцца, якая першая партыйная РПГ, па сутнасці, пачала перазапускаць гэту папулярнасць для ПК, але вось мы зараз тут, дзе ў нас ёсць трэці Baldur's Gate пасля столькі год, таму як бы бачна, гэты працэс, ён развіваўся, партыйныя РПГ не памёрлі, хаця ў пэўны момант ад іх усе адмовіліся. Вось такая цікавая штука. Я зараз гуляю з сябрам у яе, але мне падабаецца менш за Divinity Original Sin 2. Я скажу, калі пагуляць у Divinity Original Sin 2 першай, то
першая частка будзе менш падабацца, гэта дакладна. Яна быццам менш ва ўсім. Але я скажу, што для моманта 14-го года гэта было так, я такі шчаслівы быў. Гэта было тое, што я шукаў. Мне было патрэбна такое. Так, ход Лоіс. Давайте за Лоіс. Яна паскарэнне наклала на ўсіх, так? Яна можа накласці магічную броню на ўсіх. Так, яна дацягваецца да ўсіх, няхай будзе. Яна будзе перанакладваць гэты статус, калі спатрэбіцца. І натхненне для ўсіх. Цудоўна. Да, на удар яшчэ адзін не хопіць. Так. З усіх відаў баёвак ізаметрыі аддаю перавагу рэальнаму часу з актыўнай паўзы. Адзінкавы РПГ зараз у яе выходзіць. Ёсць, я скажу, што ёсць запыт на гэта, але ў той жа момант гэта самае. Ну, рэальна мала. Мала. Это не папулярна, але я бы хацеў, каб было нешта такое, таму што ёсць... Я разумею гэта жаданне. Мне ў пэўны момант не хапала гэтага самага. Я люблю тактыку, я не люблю на хуткасць, але актыўная паўза, калі ёсць, ну, в прынцыпе, мне падабаецца. Просто мне падабаецца тактыка, канкрэтна, калі ты можаш падумаць над кожным ходам, і гэта як бы як частка геймплея. Але ёсць гульні, напрыклад, якія балансуюць гэта добра, і гэта не Baldur's Gate. Baldur's Gate першы, другі, на мой погляд, дрэнна вельмі гэта робяць. Ну, то бок, актыўная паўза там крута, але яны, па сутнасці, гэта ўсё роўна проста пакрокавыя, вельмі доўгія пакрокавыя баёўкі былі заменены на реал-тайм. Мне падабаецца, як гэта зроблена ў Knights of the Old Republic. Там кожны ход мае вагу, калі вы не змагаецеся са слабымі ворагамі. Ну, вось. Я забыл, Саласта будзе пакрокавай ці з актыўнай паўзай? Яна будзе пакрокавай. Яна прям полностью, Саласта полностью паўтарае 5-е выданне ДНД, нават больш падрабязна месцамі, на мой погляд, чым Baldur's Gate. Месцамі, не ўсё, далёка не ўсё. Давайте не дадзім ёй збегчы, калі яна вырашыць, таму што мы не жадаем, каб клікалі яшчэ ворагаў. Ось так, покинем ее. Ты остаешься с нами? Потому что мы можем ее одну перемагчы и потом спокойно пойти и забить остатних. Или пожидаем. Оп. 800 досвіда. Легко, не напружно. У нас есть магистр. Мы можем еще поспеть полячиться. Выкористать. Вось, отпочить. Дону, бачите? Абсолютно легко. На Divinity Original Sin 2 отправляется 1000. Дякую, велике. Я кажу, з гэтым картелем мне дакладна патрэбна будзе гуляць у Divinity Original Sin 2. Я, может, таким чынам нарэшце яго пройду. Слышишь? Стреляются яны, очмурили. Так, давайте поскорение. Я подойду на один ход. У Тира не играл, так шкада, что Obsidian нават не думали развивать гульню серию, яна ідэальна, на мой погляд. Тирані, дай-ка, я докладно бачыў яе, але мне падаецца, я не добраўся. Так, Тирані докладно бачыў, але просто не добраўся. Докладно. Я тады нешта іншае гуляў. У меня быў выбор пагуляць у яе. Напрыклад, мне цікава пагуляць усё яшчэ у Avowed. Я насамрэч чакаў Avowed і шчыра чакаў, але у мяне чаканні даволі нізкія. То бок я ведаю, на што я іду, я ведаю тую гульню. Мне хацелася... Пачакайце-ка, гэта ці не тая ж самая гэта студыя? Не, гэта не тая. Гэта Pillars of Eternity, гэта яны жа, The Outer Worlds, гэта яны жа. Grounded и Pentiment яны жа. Obsidian... пачакайце-ка, Obsidian Entertainment Pentiment зрабіла? Ну гэта тлумачыць, в чаму Pentiment такая. Цікава, не чакаў. Я забыўся, што... Я не памятаю, што гэта Obsidian рабілі. Цікава. Pentiment, так, Obsidian Entertainment рабілі Pentiment, і яны жа рабілі вось якраз такі Tyranny, яны жа рабілі The Outer Worlds, што даволі файная, вельмі файная насамрэч
Outer Worlds, гэта якраз таки ў стылі Fallout, такая гульня. Яна файная, вельмі гульня ад першага твару, вельмі файная РПГшка з цікавым сюжэтам. Ось. Так, мне вельмі спадабалася. Так. І Pillars of Eternity даволі моцная. Я не разумею, а як так атрымалася? Pillars of Eternity, атрымліваецца, яны зрабілі Pillars of Eternity, а хто рабіў Evout? Evout просто павінна была быць у сусвеце Pillars of Eternity. Хто іх рабіў? Obsidian Entertainment. Вікі, што ты мне хлусіш? Ну па сутнасці гэта частка жа серыі. Дайце-ка пачакайце-ка я поўнасцю пачытаю. Яны рабілі Star Wars Knights of the Old Republic 2. Гэта ўжо... у меня складываецца ў галаве. Neverwinter Nights 2, Alpha Protocol, Fallout New Vegas яны рабілі. Dungeon Siege 3, у трэці, дарэчы, не гуляў. South Park Stick of Truth, окей. Pillars of Eternity, Skyforge. Так, Armored Warfare, Tyranny, Pillars of Eternity 2, The Outer Worlds, Grounded, гэта выжывач, што вельмі цікава для іх, нечаканы выбар. Pentiment, Evout, The Outer Worlds 2 будзе выходзіць ад іх, і Grounded 2. У іх ёсць яшчэ адмененыя гульні, пра якія я нічога не чуў. Rogue Trader зайшоў, прама блізуюся на яе, але ўсе рукі не дойдуць. Я не буду ў яе гуляць з-за распрацоўшчыка. Вось такая штука. Ну, я вельмі жадаю пагуляць у Rogue 2, у Rogue Trader, але я не буду гуляць за распрацоўшчыка. Да гульні самой у мяне прэтэнзій няма, я думаю, што яна файная. Мне не падабаюцца, як у Obsidianаў зараз выглядаюць NPC, у мяне ад іх эфекты злоснай даліны. Напрыклад, у іх, я скажу, у іх не зусім, скажем так, звычайныя NPC, гэта я згодны, я просто пробую зразумець тою кропку гледжання. Так, давайте падыдзем трошки бліжэй. Накладзем магічную броню зноў. Ёсць. І маланкай шандарахнем. О, трэба было па вогненнаму гэтаму бахнуць адразу. Ну ладно. Я ўзгадаў гэтага чала. Хтосьці з іх непрыемны. О, мне тут чэлу дапамагаць патрэбна было. Ой-ой-ой-ой-ой. А можа неудала выйшаў. Можа не трэба было не збоку, а з цэнтра выйсці ўсё ж такі. Ён вырашыў, самы галоўны магістр-капітан, ён вырашыў, што нахрен гэта ўсё і збег. Добра, і гэта можа абараняць сам сябе. У прынцыпе, можа быць і неблагі расклад. Так, давайце-ка мне бы магістра-капітана ад гэтага прыкрыць. Так? Давайце мы... Атрута ўжо пойдзе. Дарэчы, атруціць можна, мы броню знялі. Давайте вось гэту атруцім. Рейнджер. І падпалім яшчэ гэтую справу. Оп, няблага. Накладзем на сябе вось гэтую броню. Будзе рэгенераваць кожны ход. Мінус 1 магістр. Цудоўна. Менш магістраў, лепей нам. Натхненне. Не стаіць, давайте вось гэта, перасоўванне, каб было хутчэй. Густаўчына, пэўна, але кожны раз, як бачу, адчуванне дыскамфорту нейкае. Вось мне цікава канкрэтна, у чым эфект праяўляецца. Таму што у мяне у Obsidianаў не ўсе персанажы падабаюцца. Але, напрыклад, у умысным гэтым самым Outer Worlds для мяне працуе цудоўна. Я не пра знешні выгляд. Я выключна пра персанажа і іх матывацыі. Яны, ведаеце, у мяне праблема хутчэй іншая. Яны занадта... Яны выглядаюць як іх паводзіны, як яны сябе вядуць, як яны як не размаўляюць, не паводзіны. Я вось спрабую сам знайсці, што мне... Яно падабаецца і не падабаецца адначасова. Калі гэта падыходзіць пад сеттинг, я цудоўна сябе адчуваю. Вось, а калі у мяне, яно быццам бы незразумелае адчуванне астаецца. Я сам яго для сябе патлумачыць не магу, і таму адсюль гэтае пытанне ўвогуле. Просто я думаў, я знайду адказ на сваю праблему. Як бы. Пры гэтым мне падабаюцца і гульні. Зноў жа, тут вельмі цікавая сітуацыя.
А, блін, увесь гэты час у мяне два персонажа, які не ўдзельнічаюць у бойцы. Я думаю, калі яны хадзіць будуць. Ах ты тэлепартун, а? Вы бачылі? Взяў да тэлепартнуўся мне. У яго ёсць хаця бы адзін рога, карацей, гэты. І гэта ў рыцара. Мне падабаецца гэты мультиклас. Я прайшла першую Pillars of Eternity, але адчуванні змешаныя. Баёўка дзіўнаватая, нібы з першых балдурсаў прыбегла. Асноўны сюжэт цікавы, персонажы выдатныя. А другаснага квеста ніводнага не запомніла. Усё астатняе каша, асабліва лор. Выкінулі ў кацёл дэталяў участак на 7. Не раскрылі нават 10%. Пра кучу бескарыснага барахла па запаце кікстартарцаў маўчу ўвогуле. Карацей, Pillars of Eternity, ну, для мяне Obsidian з сваёй Pillars of Eternity запомнілася як гульні, якія не самыя выдатныя. То бок, гэта для мяне, Obsidian Entertainment, гэта другасная студыя, другасная. Тыпу, не тыя, хто робяць хіты. Ведаеце, я, як бы, калі параўнаць Larian, так, альбо CD Projekt Red, што не робяць, то і хіт. Правильно? Просто хіты і хіты. І яны просто студыя, якая бясконца просто ладзіць і фігачыць сваё. Obsidian Entertainment для мяне ў зоне эксперыментаў, але не хітоў. Вось такое. І атрымліваецца чаканне ў мяне на таго ж Avowed прыкладна такія ж. І Pillars of Eternity для мяне такое запомнілася. Вось літаральна тое, што ты апісала. Гэта такая гульня, у якую цікава гуляць, там ёсць цікавыя элементы, але яна цудоўна вам зайдзе толькі тады, калі вам хочацца такую гульню, і пры гэтым на рынке няма нічога такога, што вы яшчэ не прайшлі. Напрыклад, я не буду гуляць у нешта пад Avowed, калі будзе умысны выйдзе наступная частка з Elder Scrolls. Яно мне не патрэбна. Я не буду гуляць у гэты самы, я не ведаю, калі Pillars of Eternity 3 будзе, я не буду яе гуляць, калі ў мяне недапройдзены Baldur's Gate 3, разумееце? Не, я ведаю, пра што гаворка. Я разумею, што не будзе надзвычайнага, але будзе якасна. Ведаеце, проста якасна зробленая гульня, у якой але не самая выбітная, далёка не выбітная. Вам варта пагуляць ва што-небудзь яшчэ, калі пакуль ёсць гульня ад іх. Outer Worlds, я скажу, Pentiment асабістая, але і квестаў зараз не шмат. Pentiment крутая. Pentiment прям крутая. Пры гэтым у яе таксама ёсць месцамі такое, ну, канцоўка, працэс мне спадабаўся у Pentiment, значна больш, чым канцоўка. Я ад канцоўкі не адчуў нейкага чагосьці гэткага. Я ўжо, ну, я, можа, таму што дагадаўся, да чаго ідзе, і мне гульня проста патлумачыла, але гульня цалкам спадабалася, то бок, усё файна. Узяць той же самы Outer Worlds дзіўная гульня. Калі вам хацелася пагуляць у Fallout у космасе, то пра капіталізм, такі адбіты капіталізм, просто абсурдны капіталізм. Вельмі файная гульня, вельмі весела. Я не ведаю, я вельмі добра час там пабавіў, але ў той жа момант некаторыя квесты, ну, дадаткова квесты не запомніліся, але яны неблагія былі. Вось, ну, не запомніў. Гульня, як бы, штосьці запомнілася, але агульная, быццам бы, неяк шэрая маса такая. Пры гэтым я быў задаволены ў працэсе, разумееце? Гульня, у якой ты задаволены, як бы, ў працэсе, але ў той жа момант нічога выбітнага. Я забыдалася, чым скончыўся Pentiment. Ну вось, бачыш, Арыгана? Ну вось гэта магія Obsidianаў, калі вы можете так сказаць, што яны вот добра вам будуць заходзіць, калі вам вельмі хацелася нешта падобнае, і у вас не было пад рукой чагосьці яшчэ. Ну, па тыпу падобнага. Пры гэтым вы можете забыць большую частку з гэтага. Мне вельмі Pillars of Eternity спадабалася, я ні халеры не памятаю з Pillars of Eternity. Шчыра, увогуле нічога не памятаю. Да што вы там абмяркоўваеце? Вось там FIFA новая выходзіць, якая там ужо частка, а народ купляе. Не, ну да FIFA як бы прэтэнзій няма. Разумееш? Гэта ж FIFA, камон. Так, давайте я ўсё не прабіваю магістра гэтага. Размаўляем. Можа яго тэлепартнуць проста ад нас? Ну, тыпу, мужик, слухай, ідзі-ка сюды. Таму што гэта яшчэ фізічнае пашкоджанне наносіць, табе не патрэбна з намі тут тусіць.
Так, конец хода. Гэта чел. Я спадзяюся, ён не нарвецца на бойку, якую ён памрэ. Можа быць, яму адправіць дапамогу? Не, падаецца, ён дае рады. Вітаем, ты, Ігоры. А футбольны сімулятор ад стваральнікаў Сіфу. Ты ж жартуеш, няма такой гульні, правильно? Ты ж жартуеш. Я бы просто на гэта паглядзеў. Ты, па сутнасці, для мяне створыла канцэпт гульні, у якой я б пагуляў. У мяне быў, ведаеце, я зараз узгадаў раптоўна абсалютна тое, што інфармацыя, якая вам не патрэбна і ніколі не спатрэбіцца, але я ўзгадаў футбольны сімулятар на Сегу. Я не памятаю, як ён называўся, але, ведаеце, ён быў вельмі дзіўны. Гэта быў на Сеге, уявіць сабе, так, футбольны сімулятар, але ён быў нерэалістычны сімулятар. Не ў тым сэнсе, як FIFA альбо што-небудзь. Там былі, увага, анімешныя персанажы, якія бегалі, і вы абіралі сабе каманду, збіралі яе, вы змагаліся на полі, але кожная атака, калі вы сутыкаліся па тыпу, калі вы бяжыце па полю і сутыкаецеся з іншым гульцом, пачынаецца, яны анімешныя персанажы пачынаюць, карацей, такія, і мы будзем зараз біцца, і там па тыпу удар цмока там, і, карацей, праз сябе там палётам, анімацыямі, карацей, фігачыць адзін аднаго гэтым мячом. Ёсць абсалютна абсурдныя атакі, якія дазваляюць вам патрэбна у камень, ножніцы, бумага, па сутнасці сваёй гуляць, абіраючы якой атакай, якая атака мацней супраць чаго, і гледзячы на параметры футбаліста і таго яго спаборніка, у вас у выніку атрымліваюць такія кароткія JRPG-шныя баёўкі ў футболе. І гэта на Сеге, каб вы разумелі. Я не памятаю, як яна называлася. Я не памятаю абсалютна. Але вось абсалютна у меня зараз усплыў успамін. Я зараз не магу ад яго наконт футбола, так? JRPG-шны футбол, каб вы разумелі. Ачмурэць. Сапраўдныя геймеры граюць до 8 раніцы ў Гача Маджонг. Ты не жартуеш. Сапраўды ёсць? А як называецца? Тыпу ёсць такая? Альбо ты зараз прыдумала? Альбо чакаецца яшчэ? Мне важны ўсе дэталі. Ну, па тыпу, кажы. Давай. Мне патрэбная гэтая гульня. Я жадаю хардкорныя такія... Гэта самае. Сімулятор. Так, гэтага магістра мы зараз раскідаем, як няма чаго рабіць. Оп, мінус галоўны магістр нейкі. Так, ён там не памрэ, хутенька. Оп, забіраем усё, бяжым. Хутенька, просто бойка там ідзе. Ён же памрэ так. Оп, усё. Мы уварваліся ў бойку і спадзяюся, яго не заб'юць. Так, Лоіс, ты ўдзельнічай у бойцы таксама. Цудоўна. Уцягваем усіх, каго можна, толькі ў бойку. Ёсць. Уцягнулі ўсіх у бойку. Далей разбяромся. Для сябра пытаю. Так. Ты про футбол або Гача Маджонг? Не, про Сіфу, футбол Сіфу. Гача Маджонг так само патрэбна. Так. Маджонг Соул. Добра. Я паспрабую запомніць сабе куды-небудзь. Это футбол ад стваральнікаў Сіфу. Ну-ка. Залежыць ад таго, як гуляецца, таму што выглядае для мяне не вельмі цікава. Ну, вось гэта футбол стваральнікаў Сіфу. Просто яны майстры на гэта самае. На баявыя сістэмы і нават PvP баявыя сістэмы. Бо гэта ўсё могуць быць людзі. Гэта мультиплеер уже, правильно? Цікава. Не, гэта цікавы канцэпт. Я бы, можа, калі яна будзе ў падпісцы, я бы нават зацаніў просто. Рематч. Окей, цікаво. А Маджонг Соул? Гача Маджонг? Я выбачаюся. Мне просто мне вельмі зайшоў Балатра.
Па сутнасці, Балатар, калі вы не ведаеце, гэта покер дэк-білдер. Дэк-білдер па тыпу карткавай гульні, але ў сэнсе... Окей. Я гляджу зараз Mahjong Soul. Галерея, мне патрэбна галерея. Я павінен зразумець, як гэта выглядае. А можна больш матэрыялаў? Калі ласка, проста як гэта выглядае. Я... Mahjong Soul. Можна мне... Мне цікавіць геймплей. Ну, реально, гэта Mahjong. Гэта Mahjong, ён... Блин, у меня шмат пытанняў. Окей, ладно, я, может быть, заценю нават. Таму што мне вельмі спадабалася Балантра ў сваёй ідэі, і мне падаецца, гэта тое ж самае, толькі з Mahjongам. Ну, я так разумею, калі я правильно гэта зразумеў. Балантра гэта... Калі вы думаеце, што такія, о, блин, покер, нахрен покер, ты пра покер кажаш, фігня нейкая. Гэта не покер. Ну, гэта не вельмі неправільна рэкламаваць Балантра праз покер, але гэта самы найпросцейшы спосаб вам патлумачыць геймплей гульні. Ну, не геймплей, а як бы аснову гульні. Уявіце, калі вы гулялі ў Slay the Spire, гэта па сутнасці Slay the Spire толькі з... О, блин, тут яшчэ адзін магістр-мечнік. Гэта па сутнасці Slay the Spire проста з карткамі тыпу тузоў, вось гэтых усіх самых звычайнай калоды, у якой вы робіце абсурдныя рэчы, калі вы правільны удалы білд збіраеце. А так гэта рогалік дэк-білдер. Slay the Spire можа быць самы удалы прыклад, потому што Slay the Spire чулі ўсе, хто любіць дэк-білдеры, мне падаецца, хаця бы чулі. Так. Ой, я ў Балантра 80 гадзін наіграла, не нагадала, і вось, тыпу, калі вам падабаецца такое, я думаю, што Mahjong Soul ну туды ж. Я бачу, што вы сабадуеце гульню Divinity Original Sin 2. Гэта не я, гэта яны, гэта ўсе яны. Я тут сяджу просто, што, а я што? Моя праца простая, бахнуць па зямлі і расчысціць сабе дарогу просто. Так, я падыйду крыху бліжэй. Не бліжэй, давайте баф на хуткасць. Баф на магічную броню. І я падыйду вось так, і может быть дацягнуся до таго чэла і палячу, накіну на яго рэгенерацыю. Ой, блин, ён там памірае. Паладзін Корк, трымайся. Нам трэба яго выратаваць. Я не ведаю, хто ты, але мне патрэбна цябе выратаваць. А, я памятаю нават, хто ён, што яго рэальна можна выратаваць, і з ім размова нават будзе. Так. План такі. Я не дацягваюся, так? Я падыходжу на адзін пункт, бяру вось гэтага магістра-мечніка і адпраўляю яго ў полымя. Усё. План выкананы, моя праца тут скончана. Так, есть одна картачная гульня, якая мне падабаецца, забыўся, як яе. Inscription, цудоўная гульня. Inscription, што цікава, яна як бы дэк-білдер, але у ёй асноўны геймплей не дэк-білдер. Гэта карткавая гульня, якая не зусім пра карткі. Вось гэтым крутая Inscription. Яна вельмі крутая, мне таксама вельмі спадабалася. Просто яна цікавая. Ты прыходзіш туды за карткамі і гуляеш у карткі, а выходзіш зусім з іншымі адчуваннямі, быццам бы ты не пра тое зусім гуляў. Вітаю, Цмок. Магістр-мечнік. Калі ласачка, атрымайце ў твар. Блин, мне не хопіць яшчэ на адзін. Давайте тады натхнення. Кінем усім. О, яго адразу яго ход. Давайте. Тады мы гэтага магістра яшчэ і да зямлі прычэпім. Ён тут і застанецца. Давайте просто звычайна атака яго біць. Мы эффектыўнее, мы уже пробили яму фізічную броню, мы будем далей больш наносіць. Ой, і паладзін Корк будзе рэгенераваць. Усё цудоўна, мы выратавалі яго, мне падаецца. Мне падабаецца, як Mahjong Soul заваблівае аркадным выглядам, а насапраўдзе ім тусуецца безліч профі і праводзяцца турніры. А, там PvP, а я думал, там адзінкавае. Просто правіла Mahjongка, які рэальны Mahjong, не той, які ў нас звычайна на кампах стаіць, так? Правіла Mahjonga, які сапраўдны Mahjong, я не ведаю, абсалютна. Я прям не уяўляю.
Але можа быць там пакрыху можа як мяне паглыбяць, бо я не гатовы да такога. Давайте броню фізічную усім дадзім просто. І... Блін, я там яго не бачу. Атруту на яго таксама на класе будзе складаненька, але паспрабуем. Ось на табе. А, не, пролезла, ты глядзі. А, я яму ўжо ўсё паздымаў. Лёгка. Мы зараз рад дадзім тут, без праблемаў. Таго магістра мы не бачым нават. А, іх тут два, ладно. Можа быць рывок? Мы даб'ем яго. Блин, мы не бачым яго, што ж такое? А каго мы бачым? Ці што гэта за Slay the Spear? Не, там яшчэ больш цікава. Slay the Spire. Spire у сэнсе як шпіль, як будынак, як падмурак, як высокая хрень, якая глядзіць у нябёсы. Вось пра гэта я казаў. Блин, я ўсё роўна ні халеры не бачу. Ну давайте, я не ведаю, вось сюды выйду. Зараз я могу. Цель заблокованная. Да ты задёбал, а? Ладно, давайте меч хоть кинем. Ой, меч, шит. Гэта сапраўдны японскі маджонг. Ёсць рэжым навучання. І я дык там і навучалася. Блин, мне карацей... Так, мне цікава, мне цікава. Я, можа, зацэню. Я чаму Slay the Spire узгадаў? Я учора запусціў Slay the Spire. Патыркаў яго. Ну, патыркаў у сэнсе, я ўжо, па-моему, яго нават прайшоў, там, калі нават ужо на 3 ключа, карацей, калі вы разумееце, пра што. Вось, на 3 ключа і на ўсіх персонажах. Але я гэта зрабіў один раз, але я нешта вярнуўся і учора патыркаў яго яшчэ. Замест таго, каб рыхтаваць вам стрым па Half-Life, вы што я рабіў. Дарэчы, наконт стрыма па Half-Life. Я не забыўся. Я надо мной гэта вісіць. Я вам гэта тарчу, а я павінны вам гэта. Так што ён будзе. Я што знайшоў? Ну, я знайшоў, я ўжо адпісваў гэта ў папярэдні раз, я дзесьці ў аўторак гэта зрабіў, альбо ў нядзелю, ў нядзелю зрабіў. Карацей, ёсць мод, не мод нават, гульня ў стыме, якая па сутнасці Half-Life 1 з рэжымам на некалькі гульцоў. Вось, так што вось на яго я буду збіраць, толькі мне патрэбна праверыць тэхнічную частку, ці працуе ён нармальна, ці ўсё з ім у парадку. Што бы мне такога зрабіць? Давайте маланкай. Блин, я не бачыў там у вас ні халеры. Мне патрэбна праверыць, як яно працуе. Калі я ўпэўнюся, што ўсё ў парадку, то я дам аб'яўку астатнім стрымерам. Можа, хтосьці з іх будзе зацікаўлены таксама пагуляць. І мы тады ўжо будзем вырашаць. Вось такі прыкладны расклад. Так. Таго мы не бачым. Ён у цемры там. Давайте сюды атакаваць тады. У нас выбор невялікі. Хоць штосьці будзем рабіць. О! Нарэшце развеялася. У нас дарогі недабудаваныя, так. Это таксама праўда. Ау! Ты што? Ты ж ачмурэў? Эй! А ну, мужик, злазь адтуль. Дарэчы, на кон злазіць, блин, тэлепартацыі няма. Хелкарт нагадвае Slay the Spire. Не так зацягвае, але візуал цікавы. Я Хелкарт нават не чуў. Я пропусціў абсалютна. Так патануў у азартных забавах не адзін чалавек. Ну гэта так, это небяспечна. Вы гэта... Асцярожненька там, карацей. Беражыце сябе. Оп. Мінус чоў. У нас шмат чаго, я не паспяваю за чатам. Так. Па-па-па-па-пам. Так назва не забей дзіду, а забей будынак са шпілем. Так, гэта мае нашмат больш сэнсу. Здаецца, назвы для патэнту скончваюцца. Магчыма. На Mount and Blade 2, зараз я РВДАК вітаю, зараз пералічэнне будзе. Mount and Blade 2 ад РВДАКа 1000 атрымлівае, дзякую вялікае. На Don't Starve Together з Оріганай 100. На Divinity Original Sin 2 яшчэ 1000, дзякую вялікае. І на Don't Starve Together з Оріганай яшчэ 100 уже ад Мета Гігоры, дзякую вялікае. Так, добраненько. У нас гэты чел там зверху. Блин, яго партануць уніз бы, а то ён там стаіць сабе, ачмураў зусім. А табе. Каб табе не падабалася там стаяць моцна.
А, я там мог стрельнуть, в принципе. Ну ладно. А тараном я могу его опрокинуть снизу? Нет, так это не працуе. Ну давайте подыдем, ударом мне. Нам что? И все, будем тут я, мол, на нервы денежить. Так. Я змагу яго у лёд пераўтварыць і не зачапіць нашага Іфана. Іфан, калі ласка, пасунься. Не жадаю. Давайте хотя бы 2 тады вось таким чынам. Ну, заморозили, нормально, спрацавала. Гэта неблага. Есть? Іфан, давай расстрелювай яго. В принципе, можно было бы не его расстреливать, а вы по этому стрелять. Больше эффективнее было бы. Коли там уже рекламу крутить будем. Ты, кто голосовали за Divinity Original Sin 2, отбывается все, что за угодно, кроме Divinity Original Sin 2. Зараз рекламу запущу я ще вам. А то вы сумовали без рекламы. Давайте для эксперимента. Давайте, может, реально запустим на 30 секунд какую-нибудь коротенькую. Просто мне цікаво, як гэта працуе. То уже у нас размова про рекламу ідзе даволі доўга. Просто, як бы глобально, мне няма сэнса ладзіць рекламу, калі не збіраюся набіць 5 хвілін на гадзіну спецыяльна, каб прыролы адключыць. Давайте 30-секундный перапынак. Вы як бы нічога не пропусціце, я спецыяльна нічога абмяркоўваць не буду. Буду максимум толькі атакаваць тут просто ворагам. Каментаваць. Добра? Давайте, як гэта працуе. Я націснуў кнопку. Нешта адбываецца, так? Магчыма, нешта адбываецца. Візуальна мне... гэта я дадаў кнопку. Вось зараз я яе запускаю. Оп, і яна пайшла, типу, запускацца? Яна працуе? Я не ведаю, магчыма, рэклама ў прагрэсе. Вось яно як працуе. Добра. Зараз дам рекламны перапынак зараз у людзей ёсць, нічога не адбываецца, спецыяльна нічога не кранаю. Зараз перапынка ўсе вярнуцца, я патлумачу, што мне показала. Так, яшчэ 5 секунд перапынка. Ну, вам ж пашчасціла, так. Усё, вярнуліся з перапынка, так. Вітаю вас усіх зноў. Гэта самае. Я зараз упершыню запусціў рэкламу, і я даведаўся, як гэта працуе. Я зараз націснуў 30 секунд перапынка, і яно сказала... Гэта неяк не сходзіцца ў мяне. 2,5 хвіліны атрымліваецца ўсё ж такі патрэбна на гадзіну. Глядзіце, мне на 11 хвілін, там на 10 хвілін адключыла прыролы. Там 10 і штосьці. То бок яшчэ 9,5 хвілін прыролаў не будзе. Так што можна глядзець... Ну, тых, хто будзе заходзіць на канал, яны не будуць бачыць ніякай рэкламы. Реклама... Кидай паліць уставай на лыжы, замест раку будзе грыжа. Добра. Дык вось. Давайте, тут яшчэ накидалі нам. На Darkwood отправляецца яшчэ 1000, і на Voices of the Void яшчэ 500. І яшчэ накидываюць, я не спяваю дачытваць. Не было рэкламы. Не было рэкламы? А чаму рэнна? Цудоўны чат. Гэта значыць, што мы можам ганяць рэкламу. У мяне нават кулдаун на тое, каб ганяць рэкламу. Не магу вам занадта часта круціць рэкламу. Добра. Тады, ну, прырола не будзе дакладна ў людзей, а мы нічога не паглядзелі. Таму, можа быць, рэальна на нізкія моманты, якія, калі нічога звыш не адбываецца, на 10 хвілін, мне падаецца, такога няма, у мяне там кнопкі такой няма. Можа быць, рэальна карыстацца гэтым больш актыўна. 30-секундны блок мне просто не западло, плюс яшчэ бываюць нізкія моманты, калі нічога звычайнага не адбываецца. Грошы пацякуць ракой? Не, гэта можаце нават не забейце. Тым больш, што, па-мойму, залічваюць толькі тады, калі вы рэальна яе праглядаеце. То бок, калі вам не прагрузіла, гэта значыць, што я нічога з гэтага не атрымліваю. Вось, гэта вось і ўсё. Может, ну, гэта нічога. Я хутчэй, каб ад прыролу пазбавіцца, для тых, каму паказвае прыролу, мне вось для гэтага патрэбна.
Калі трендзім, дык трендзець жа, мне падаецца, частка людзей на трендзёж і прыходзіць на стрымы, не? Уявіце, карацей, самае горшае, што я магу зрабіць, гэта пачынаецца катсцэна да стрэнінга і запускаю вам рэкламу. Такія просто, не, вы не глядзіце. Так, а чел там спусціўся, ты ачмуряў? Я з табой паўсюд бегаць буду. Блин, там рывком лепей было скарыстацца, можа быць. Давайте яго вогнішчам даб'ем, бо ён задзяўбаў. Зноў збяжыць жа. Ты. Атрымаю твар. Катаваць катсцэнамі. Ды не, блин, катсцэны... Не, я зразумела, я такога не буду, я жартую. Ну, ўсё, жартики. Я наоборот, типу, блин, мне бы рекламу отключить увогуле. Я бы хотел. Просто Twitch не дае. Пачвара такая. Мужик. А ну шчыт назад. Падняў шчыты і ў выніку атрымаў сабе і фізічнай і магічнай брані. Для таго, каб мне пачаць зноў яму здароўе шкодзіць, мне патрэбна прабіць гэтую адну з гэтых браней, каб заходзіла. Оп. Так. І яшчэ. Усё. Паладзін корк, вось он такі. Божукна, гэтая паладзін... ты куды пабег? Халера. Што з дыялогам? Дыялог просто ўзяў ды прерваўся. Лухта нейкая. Блин. Што за хрень? Гуля. Куды ён падзеўся? А чаму рэдь, блин? Чел просто ўзяў ды збег, які можна было паразмаўляць. Я нават не заўважыў, куды ён пабег. Ну, толькі сказаў, што магістры нейкія вар'яты і ўсё, і на гэтым досвідос. Там, насамрэч, на паўнавартасны дыялог з ім. Калі 2,5 хвіліны на гадзіну, то гэта спосаб пазбавіцца ад прыролу, калі так перапынак робіш. Гэта, думаю, нормально. Ну, калі 2,5 нормально. Мне просто падавалася 5, а то нават больш. Там нейкая шалёная лічба для мяне была. Я такі, у сэнсе я павінен... Па сутнасці, мяне што не спадабалася. Гэта я, па сутнасці, я павінен як на тэлебачанні такога памеру перапынак ладзіць. Лухта нейкая, правильно? Што гэта? Гэта падняць мост. Альбо апусціць. Гэта апускае мост. Добра. З крэпасці мы можам выбрацца яшчэ далей зараз, але мы гэтага рабіць не будзем, таму што мы што? Мы лутагобліны, мы будзем зараз нахрен усю крэпасць чысціць. Тут яшчэ заталося падзямелле крывавае, і вось гэтае ўзбярэжжа, то бок, вось тут. Там яшчэ, бачыце, вось? Вясёлыя людзі. Плюс мне яшчэ каля ўвахода ў гэтую крэпасць яшчэ засталося трохі, там пара чалавек павінна быць. Дарэчы, мы там нешта яшчэ падабралі. Што мы падабралі? Што ў нас тут? Малаток, не... Меч двуручны. Не цікавіць. А вось гэта мяне цікавіць. Патрабуе спрытнасці. Гучыць файна, але ўжо ў мяне падаецца лепей, так? Так, у мяне лепей. І ніхто, акрамя Іфана, не можа гэта насіць. Вось такая вось праблема. Адзін наш чорны каток. А ён па нейкай дзіўнай правілах працуе. Ён можа ад вас адчапіцца. То бок ён сам па сабе просто адрываецца, яго патрэбна зноў знайсці, ён за вамі ідзе. Для таго, каб з ім дадатковы квест зарабіць, яго трэба бясконца з сабой, ну, сачыць, каб ён з вамі быў. Гэта, я як бы ведаю, як гэта працуе, просто я не вельмі жадаю замарочыцца на гэтую тэму. Каток цікавы, але, наверное, таго не варта. Такой Хансмен. Гэта ў нас што дае? Хансмен, гэта у нас якраз такі дальнабойны атакі. Ну, цудоўна для Іфана якраз такі. Тое, што патрэбна. Зель лячэння. Лімон. Гэта ўсё. Магістраўская броня. Ну, ты не будешь збіраць яе? Ось. Гайд для чаго?
Оп, книжечка. Прочитаем. Моя думка, що його забили. Серйозно? Упс. О, новий рецепт. Добре. Магістровська броня. Яна, по-моєму, не потрібна нам увогуле. В принципі. Тому що у нас броня Хільдура. Але колькі вона коштує? 195 монеток. Тому ми її з собою носимо. У нас трохи перегруз у головного нашого чела. Ми ведаеце што? Мы адсартуем па вазе і просто перададзім самыя цяжкія рэчы нашаму прынцу. Гэта прынцу. Гэта прынцу. Гэта прынцу. І гэта яму жа. І гэта яму жа. А ты што такое? А вось гэта давайте Іфану, няхай просто ляжыць у яго. Гэта я бы, можа, аддаў нават Лоіс. Яна ў нас посахамі будзе карыстацца. О, это Іфану, няхай так там пойдзе. Блин, няхай ўсё отправілася да Іфана. Павінна быць значна прасцей. Што у нас па вазе? 65 со 100. Ну, добра. Іфан, што ў цябе? Так. Іфан, гэта ў цябе ўжо ёсць, і лепей. Эльфійскі лук, які, у прынцыпе, все равно лепей, чым тое, што вось тут ёсць. Угу. Але, ну, крышачку трошки больш дамажыць. Я нават не ўпэўнены. Вось гэта яму дакладна можна апрануць. А давайте дадзім. Няхай. Там трошки менш перасоўвання, але... Так. Трошки менш перасоўвання. У астатнім, у прынцыпе, ўсё тое ж самае. Добра. Навошта часткі цела цягаю? Так, снекі, паесці па дарозе. Бывае, ідзеш, і такі, чаму бы мне рукой бы не закусіць? Мы учора у The Forest гулялі, калі што. А калі так, ну, увогуле, то глядзіце, тут ёсць раса эльфаў, а эльфы ў гэтым сусвеце трошки вар'яты. Яны, ну ладно, не вар'яты, просто... Яны не вар'яты, яны просто так працуюць. Калі яны з'ядаюць, гэта важна, калі яны з'ядаюць частку цела кагосьці, яны атрымліваюць яго ўспаміны. Так што яны па частках цела і па розных штуках могуць атрымліваць памяць аб іншых. Больш за тое, яны гэта практыкуюць нават паміж сабою. То бок, ну, напрыклад, у эльфа помер там блізкі чалавек, каб ён жыў, працягваў яго памяць, працягвала жыць, яны з'ядаюць яго нахрен. Ачмурэнна, так? Вось, і гэта рэальна ў гульне прапісана, то бок мы можам гэтым карыстацца, мы можам атрымліваць інфармацыю з трупаў, не размаўляючы з трупамі, а паядаючы іх кавалкі. У першародным грэху Арху быў, мабыць, самым любімым персанажам, можа, толькі пасля гандляра сыру. Арху. Я не памятаю, я вельмі даўно гуляў першую частку. Эльфаў я сабой не маю, але кавалкі цягаю. Так, ну, а можа прагаладаюся. Спачатку я планаваў эльфійку ўзяць, але мяне пераканалі. На мяне быў аказаны сацыяльны ціск, і ў выніку кавалкі я сабой ўсё яшчэ цягаю. Так. Давайте за Іфана наверх падымемся. Механіка перагруза мавітон, ну, у адвароту не пераканайце. Я згодны. Абсалютна. Гэта не тое, што патрэбна. Я скажу, перагруз, павінны быць прадметы. Я бы сказаў так. Як я ладжу... Карацей, моя логіка... Я ж Dungeon Master, для тых, хто не ведаў, для вас можа быць сюрпрызам, чат, але я Dungeon Master таксама, і калі я воджу ў гульні, я лічу, што ды пофіг, колькі персанажы носяць у сваіх кішэнях, не трэба лічыць кожную лічбачку там, нават калі вам камп'ютар дапамагае, перагруз гэты нахрен ён ідзе. Ёсць... Калі груз вялікі уплывае,
Гэта, калі персонаж спрабуе перасунуць штосьці, што ён не можа просто так у кішэньку пакласці альбо ў заплечнік, занадта вялікая, тыпу 10 набораў латных даспехаў, так? То бок важна, тыпу, ты можаш гэта ўнесці і несці доўга. Вось такое пытанне. Па-другое, гэта заўважна ці не заўважна тое, што ты носіш. Гэта два пытанні, на якія патрэбна адказаць, і ўсё. Глобальна, ды пофіг колькі ў вас залатых манет і знаходзіцца, ці важыць яны тонну. Без розніцы. Можна было шкілет узяць. Я шкілет у мяне ёсць, я просто пераўтварацца не магу. Так. А яны ж самі атакаваць мяне не могуць. Ага. Лохі. Так, ну, парычы мне там. Парычы мне там. Ага. І што ты мне зробіш? Я магу іх тэлепартаваць да сябе? Оп. Не, ладно, давайте чакаць іх просто. Яны ж павінны неяк прыдумаць, як яны сюды прыйдуць. Я бы ўверх падняўся і зверху бы атакаваў. Яны ж адчыніць просто браму, так? Альбо не могуць. Яны не могуць адчыніць браму. Лол. Мы тэлепартацыяй зараз адзін за адным іх будзем сюды закидываць і карацей біць. Яны такія, блин, мы не чакалі, што на нас нападуць з месца, якое мы павінны абараняць. А нешта прабіваецца тут, так? Я магу яшчэ падысці так крыху. Ось. Оп. Вось вам. На. Гарыце. А, не, некаторыя з іх... Не, гэта не атака дальнабойная. Што яны будуць рабіць? На ўваходзе ў форт тебе сустракае белы каток. Я не ведаю, пра якога катка гаворка. Так. Давайте Лоэс падыдзем. Блин, трэба было адразу паскарэнне кінуць, а потым толькі падыходзіць. Мне падаецца, тут можа Фейну дастацца. А не, у Фейна і так з магічнай бранёй усё добра. Давайте на Ифа накінем. На усялякі. Ось так. Так, один можа дацягнуцца. Ладно. Не абсалютна бескарысныя яны, скажем так. Але гэта ненадоўга. Ну, як вы бачыце, типу, што ты мне зробіш адсюль? Лёгка просто. Я аднаго могу расстрэльваць спакойненько. Давайте наткнение на ўсіх астатніх. А ты у нас таксама бачыш. Ну, лёгка. Яны будуць спецыяльна залазіць у Глядзіце, карацей, яны будуць залазіць у гэтую кропку, у якой ужо там месіва поўнае адбываецца, спецыяльна, каб атрымаць гэтых самых табе атаку. Оп. Ёсць. І тут я магу яшчэ пра сцяну атакаваць. Оп. Ха-ха. Лёгка. Не, ўсё ж такі атакаваць яны могуць. Ну, там гранатамі кідацца, вось гэта ўсё. Не-не-не, там не настолькі абсурдная сітуацыя, але ўсё роўна слабенька для іх. Так, Ифана палечым. Наткнение ёсць. Я не ведаю, можа вось так вось зверху, просто вось па гэтых двух. Ну, чел? Магістр Темері. Ти можеш нічого робити, а? Ладно. Лежачий чел. На. Собака, літерально. Я менш за ўсё пашасціла гэтаму собаку. І он такі... Холера. І просто глянь на браму, такі... Холера.
Але ў першую гульню варта згуляць выключна дзеля арку. Ён сур'ёзна вельмі цікавы персанаж і дызайнам і гісторыяй. І я яго не памятаю, таму што я гуляў у 14 годзе, я не памятаю просто ні халера. Я просто не памятаю гульні абсалютна. Ну, як бы, я памятаю, што я потым забягаў у яе пасля другой часткі, я такі... Я не гатовы яе перагульваць. Ну, яна слабаватая. Ну, карацей, слабаватенькая ў параўнанні з другой. Яна была крутая для свайго моманту. Вось для свайго моманту яна была проста ачмуральная. Так. Давайте, можа, прыкончым вось гэтага. О, блин, я, можа, і памылку зрабіў. Можа, не варта яго. Давайте броню вось эту накладзем. Там у дваіх ўсё роўно стаяць, і па ім фізічнымі атакамі заходзяць. Вітусы. Вітаю, Чпатэта. Ну, як на мяне, DOS 2 выглядае не горш за Baldur's Gate 3, але я ні одно не гуляў. Калі знайду час, тому DOS 2 спачатку паспрабаваць. Глядзі, гэта ўсе тры розныя гульні. Першы Divinity Original Sin, другі Original Sin і Baldur's Gate 3. Гэта тры розныя гульні. Просто розныя гульні. Выглядаюць яны візуальна падобна. Яны па сутнасці гэта паляпшэнне, ну, у якасці графікі, гэта просто крок за крокам яны паляпшаецца графіка, так? Што бы я рэкамендаваў, гэта насамрэч пагуляць у любую, скласці меркаванне, але скласці меркаванне толькі аб адной з гэтых гулін. Калі хочацца поўнасцю закрыць усіх ларыянаў і поўнасцю прям даведацца лепей гуляць у храналагічным парадку. Тыпу, калі гэта не сюжэтна важна. Сюжэтна абсалютна без розніцы, у якую гуляць. Сюжэтна просто без розніцы. Вы можете спакойна скокнуць у другі Original Sin, вы нічога не прапусціце. Вы нічога не прапусціце. Baldur's Gate 3 увогуле ў іншым сусвеце адбываецца. Першы Divinity Original Sin у гэтым жа сусвеце, але звязаны яны аніяк. Ну, акрамя сусвета і правіл гэтага сусвета. Ну, ось, так што можете асабіста не замарочвацца наконт гэтага, можна абіраць любую. Ось. Divinity Original Sin 2 можа не спадабацца. Калі не спадабалася, гэта не значыць, што вам можа не спадабацца, ну, там, па тып Baldur's Gate 3. Мне шчыра усе тры спадабаліся. Я гуляў у парадку таго, як яны выходзілі, і ў 14 годзе першы Divinity Original Sin быў ачмурэнны, Original Sin 2 быў ачмурэны на свой момант. Просто я занадта заездзіў яго ранні доступ і гэтую... Каб вы разумелі, у гэтым дворыку я ўжо раз 70-й. Ну ладно, я перабольшваю. У мяне прыкладна 80 гадзін гэтай гульні толькі на першай выспе. То бок, ну вось тое, што мы зараз робім. Таму я просто бясконца праходзіў адно і тое ж. Таму мне гульня задзяўбала да таго моманту, як яна яшчэ выйшла. Такая вось праблема. Так. Я зараз наганяю. Меркаванне. У першым Original Sin мела сэнс ствараць гібридныя класы. У DOS 2 няма ніякага сэнсу рабіць ваяра мага, бо табе трэба збіваць рыску або брані, або магіі. Не, я пра білды увогуле. Я не пра білды. Ну, не пра білды. Давайте... Ну, просто тэма білдоў вельмі цікавая, але калі ў яе ўходзіш, гэта бездань. Ну, тыпу, калі гаворка пра білды ідзе, то гэта толькі абмеркаванне білдоў, а не гульні. А ў РПГ, шчыра, білды гэта толькі трэцяя частка гульні. Толькі 1/3. Ну, максімум. Для некаторых увогуле без розніцы абсалютна. Што там за білды, як гуляецца, калі... О, блин, я не той націснуў. Так. Ладно. Білды важная штука, але просто яны поўнасцю закрываюць за сабой любую іншую размову, яны паглынаюць і все, вы потым не размаўляеце ні пра што, акрамя білдоў. Вось чаму я лепей пазбегну гэтую тэму. Так, гэтага чала... Альбо гэтага. Гэтага мы дакладна яго раней заб'ем. Оп, раз. Есть артиллерии. Собака таки, холера. Походил. Цудоўна. Это шалушоцы. Оп.
О, там яшчэ адзін застаўся. Ну, каменнай броне там бегае. І ён знайшоў, як абысці. Вы паглядзіце на яго, які малайчынка. Сабака так не можа, таму што па лесвіцы ён падняцца не можа. Давайте натхнение, то апошні ход застаўся. Гэта Іфан, і ён на один ход можа падысці. Дарэчы, ён ужо, пакуль гэты чэл абыходзіў, ён згубіў усю сваю броню, там, магію. Просто так прогуляўся. Аскарэнне зноў. Прабягаю, застануся тут. Да, няма ў меня больш ніякай атакі. А можа... А, дзякую богу, я падумаў, ён зараз камень кіне, у яго толькі броня каменная ёсць, падаецца. Мне билды можа быць цікава кавыраць на другое, трэцяе праходжанне. Ну, альбо калі билды супер важна, калі вы гуляеце на высокай складанасці. Тады вас цікавяць билды. Давайте уже браму адчынім для гэтага беднага. А то ён гэта тут захрас. Шо ён тут адзін сядзіць? Билды важная штука, ну ўжо я скажу. І асабіста калі вы гуляеце на высокіх складанасцях. А што мае сэнс, што не мае, калі вы праходзіце гульню, то вам без розніцы абсалютна. Калі вы гуляеце гульню і вы яе праходзіце, то якія прэтэнзіі ўвогуле, так? Правильно? Вы адольваеце гэтую гульню, няма праблемаў. Вы значыць вы робіце ўсё правильно. Так. Ну добра. Магістр Барыс, ты мог бы памерці, калі ласка? Не? Не. Там нормально так лоес накидывают. Не вельмі файна. Давайте, ён будзе фізічнымі атакамі нас атакаваць. Давайте мы яшчэ броню тут подвысім сабе. І будем далей яго. Блин, не вельмі. Ну, магічная броня, дарэчы, у яго паменш будзе. Прасцей будзе. Ты задзяўбаў сваімі шчытамі. А ну-ка. Давайте рыўком. Собака. Не упаў. Оп. Цудоўна. Няхай яна лячэнне на саму сябе накладзе. І аслепіць гэтага сабаку. Асляпіла до смерти. Ну, ладно. Давайте наверх. Сюжэт гэтай гульні, усе гандоны, і богі, і чэрці, і святары, і ваяры, і я, і ты. Вітаю. Вельмі прыемна пазнаёміцца. Так. На высокай складанасці я буду праходзіць толькі калі гульня зачапіла на звычайнай, таму гэта узаемазвязаныя рэчы. Агулам, ну так. Ну, просто гэта зноў жа гэта твой выпадак. Некаторыя праходзяць адразу на высокай складанасці. Прям адразу. Так што гэта такое не універсальнае правіло. Дарэчы, прыролы, карацей, зноў вярнуліся. Ужо даўно, мне падаецца, нават. Слухайце, калі вам рэклама не паказвае, а у нас бойка ўсё роўна ціха ідзе, давайте яшчэ. Нічога важнага мы абмяркоўваць зараз не будзем, не клапаціцеся. Карацей, прыролы выключаюць 30 секунд, выключае на 11 хвілін. Это атрымліваецца 2,5 хвіліны. Так, 2,5 хвіліны рэкламы на гадзіну, і ў выніку на мой стрым, па ідэі, павінна быць колькі? 10,3 мае гадзіны, гэта 7,5 хвілін рэкламы. Не падабаецца мне. Але хаця б часоў вырубаю. Ведаеце, я думаў, што я неяк неправільна, можа, прачытаў, альбо неяк, можа, не памятаю, адкуль мне гэта інфармацыя. Мне падавалася, што я прям павінен, каб проста трымаць сабе вось гэтае выключэнне прыролаў, я павінен ужо накруціць шмат, і толькі тады яно будзе удзельнічаць. Не, я магу пакрыху круціць іх, каб яны вырубаліся на невялічкую колькасць. Галоўна, каб самі тыя білды людзі тыкалі.
А то часам атрымліваецца як Pathfinder, калі для сацыяльна актыўных і псіхічна здаровых людзей адзінай опцыяй прайсці гульню будзе пайсці на YouTube і скапіваць чужыя схемы. Гэта праўда і... Ну, глядзіце, як бы Pathfinder, у Pathfinder ёсць настолка, так? І як бы ты, калі ты ведаеш настолку, то табе не праблема, так? І ў білдах табе прыйдзецца разбірацца, таму што гэта вялікая... У Pathfinder вельмі білдазалежная, скажем так, як настолка нават. Вось. А, напрыклад, Baldur's Gate 3, які зроблены па 5-му выданню D&D, ён, шчыра, вы зробіце сабе самы базовы клас, самы вось па тыпу Барбара, так? І будзеце ў парадку, у прынцыпе. Вы, можа быць, будзеце неаптымальны, неэфектыўны, гульню можна будзе зламаць нейкім чынам, але гульня не зроблена для таго, каб вы яе ламалі. Яна зроблена так, каб вам было комфортна нават, ну, тыпу, проста я зрабіў сабе лучніка, я гуляю за лучніка. Вось. І вось усё. І ты асабіста на гэтую тэму не замарочваешся. Што цудоўна, на мой погляд. Пятае выданне D&D вельмі, як это... па-сяброўскі ставіцца да гульца, скажем так. Ну, яна стала папулярнай дзякуючы таму, што яна была простая, насамрэч. Ну, пятае выданне D&D адно самае простае выданне D&D за доўгі час. Пры гэтым не спрошчанае, а проста зручнае у гэтым сэнсе. Гэта была асноўная мэта, як матывацыя, скажем так, стварэння гэтага выдання, і спрацавала гэта файна, на мой погляд. Так. Цудоўна. Усё, мне падаецца, мы верх... Блин. Не тое. Нататка скамяканая. Так. Адразу за фортам Джоі. Так. Чакае дапамога для срэбранага кіпцюра. Скажы Белмезду шукаць гандляра, якога клічуць Залескар. На самым уваходзе ў балоты. А Залескар будзе чакаць з скрадзеным зброяй для яго місіі. Пум-пум-пум. Я шчыра, у мяне іфана не было ў групе, там я не ведаю, чым яго місія, не спойлерыце. Я амаль ніколі яго не браў, а калі браў, дарэчы, нічога пра яго місію тут не было. І, зноў жа, я гуляў у асноўны... Я гэты выспу праходзіў шмат разоў, але ўсе разы яны былі да выхада гульні. То бок, гэта гульня яшчэ не выйшла ў той момант. Так, гэта можа быць іфану цікава. Давайте гэта ўсё, ў прынцыпе, вось гэта і гэта ўсё іфану, а астатняе проста сабе заберу. Так, наляцела нешта. Паведамленняў? Яго місія завесці ваўчка і напіцца з галоўным героем. Неблага, гучыць. Я наогул у білды не паглыбляюся, але за гэта у другой частцы страцілі сэнс класы усялякіх інквізітараў і іншых, хто адначасова усім карыстаецца. У першай частцы ў мяне не атрымлівалася сапсаваць білд, проста бяручы ўсе здольнасці. У другой частцы я ў канцы форта не мог забіць пякельную глісту. Ну, пякельная гліста, яна жорсткая, ну, у прынцыпе, жорсткая. Я скажу, яна, калі вы гуляеце на максімальнай складанасці, я гуляў, праходзіў яе, гэта пякельная гліста, гэта жэсць. Это просто, гэта нейкі кошмар. Я, па сутнасці, я за гэтага перапачынаў свой ран на, ну, некалькі разоў нават, пакуль я не знайшоў там эфектыўныя білды супраць яе на высокай складанасці. Таму што яна балючая. Прям балючая. Это было вельмі дзіўна, таму што першыя... Ну, я згодны, як бы другая больш патрабавальна да білдоў, чым першая. Але ў той жа момант, ці не працуе... Ну, мне падавалася, што калі ты гуляеш на сярэдняй, павінна быць нармальна, таму што па сутнасці, табе патрэбна выбіваць броню. А калі ў цябе інквізітар умысны, змяшаны клас, то ты абіраеш сабе выключна гэты самы... Як ён? Карацей, калі ты робіш мікс, то ты можаш выбіваць любую броню, і ты можаш абраць, якую броню ты выбіваеш. Такім чынам, калі ў цябе мікс класы, усе, то вы, у прынцыпе, усе швейцарскія ножы.
вы можете выбивать любую броню, вы просто концентруетесь на карыстанні не одной паловы свайго арсеналу, а другой паловы свайго арсеналу. Такім чынам вы як бы абіраеце тактыку. Па ідэі на сярэдняй складанасці гэта павінна працаваць, не? Няўжо не працуе. Просто зноў жа я як бы першая выспа мой досвед. І мне падаецца, першая выспа трошки страдае, таму што у вас не хапае прадметаў, у вас не хапае ўсяго, і я гуляў на высокай складанасці, таму як бы я вам не падкажу нават. У нас могуць меркаваннем вельмі разысціся тут. Так, на чыстыя класы, а я вось нешта прапусціў гэтае. Слухайте, я нават не бачу паведамлення аднаго, мне падаецца. Вось, у Арэгана паведамленне было, якое я не бачу. Дзіўна. Просто адказ на яго ёсць. Я ў Baldur's Gate 3 нават звычайна за чыстыя класы хадзіла. Мне нешта не хацелася хімічыць. А вось у першым рабіла эксперыменты. Можа, цікава, цікава. Угу. Окей. Ну, я скажу, у Baldur's Gate геймплей... Ну, карацей, у пятага выдання ДНД даволі і так разнастайны геймплей за розныя класы. У іх ёсць свая фішка, нешта па тыпу унікальнае для іх, чым вы будзе карыстацца, і тады вам будзе цікава. Вы добра пабавіце час, просто карыстаючыся чыстым класам, таму што фантазія нейкая, пэўная фантазія падтрымана, такая базовая, тыпу барбар, паладзін, ваяр, там, і яны поўнасцю раскрываюцца, як бы. Калі вы жадаеце вось прям нешта асабістае, от першы, другі Baldur's Gate там на старых выданнях зроблены, калі вы жадаеце пэўную фантазію, вам патрэбна хімічыць. Скажем так, я кажу зараз толькі пра фантазію. Таму што вам патрэбна вельмі спецыфічныя рэчы рабіць, каб атрымаць, напрыклад, оп, другі раз я прыйшоў да сабакаў, і яны на мяне напалі, дарэчы. У першы раз я прыходзіў, усё нармальна было. То бок гэта бойка, якая ты як бы пазбег, але не назаўсёды. Цікава. Мне так яна і запомнілася чамусьці, што я ўсё роўна з гэтымі сабакамі змагаўся, нават калі я думаў, што ўжо ўсё, можна хадзіць спакойна. Так, давайте-ка броню генераваць. Оп. Страляюцца яшчэ. Я, во-первых, просто терпела. Грала за темного паладина и терпела. А лишь пройшла. Стратегия. Так. Вітаю у суполцы Мёрдок. Кейсі Мёрдок, вы бачыце. Пачакайце-ка. Кейсі Мёрдок. Гэта... Что за персонаж? Чаму Мёрдок мне прозвішча знаёмае? Абсолютно бескарысная мне інфармацыя, але вось, ну, я вось... Нешта мне нейроны зашавяліліся. Так. Ён звычайна б'е і фізічнай, і магіяй, і ў гэтым праблема, што калі няма брані, ён вельмі добра б'е, але мала. Калі ёсць абодва віды брані, ён бескарысны. Так, але калі ў цябе дастаткова далёка ў гульню заходзіць гэта справа, то ты жа маеш, па сутнасці, вельмі вялікую набор заклёнаў, і ў цябе ёсць... Ты ўсё роўна не будзеш карыстаць усе свае заклёны. Ну, я кажу пра late game. То бок, тэарэтычна, калі ты ўжо ў другой, ну, там, далёка забраўся, у цябе ў памяці, напрыклад, там, 20 заклёнаў, ну, ладно, 20, 10, напрыклад, заклёнаў, і 5 з іх аднаго тыпу, 5 другога, так? Гэта нават даволі рана можна сабе атрымаць. І калі ў цябе іх шмат, у цябе ёсць варыятыўнасць. І ты, ў прынцыпе, не можаш выкарыстаць усе заклёны, таму што яны кулдаўняцца хутчэй. Ну, тыпу, большасць заклёнаў кулдаўніцца 3-4 хады. Вось, калі ў цябе больш за 3 заклёны, то ты, ў прынцыпе, будзеш карыстацца ўсім. Правильно? Альбо гэта не працуе так. Можа, ёсць нейкая яшчэ параметр, пра які я не ведаю. І зноў жа, я лічу толькі па першай выспе. Гліста дэманічная, там, яна ўсё роўна будзе складаная. Ну, таму што яна складаная, шчыра. Там без розніцы. Ну, вось. На высокай складанасці вам патрэбны спецыяльныя білды, проста каб прайсці першую выспу за яе. Ну, вось. Такая ж праблема была у... Так, пачакайце. Такая ж праблема была у мікра-DLC да Тирані. Ішла білдом, якім праходзіла хардкорны рэжым новай гульні плюс, асновы, а DLC раптам вырашыў, што мы будзем храснуць у сценах па паўгадзіны на бойку. Ага.
Я не вельмі до конца зразумеў, але ну я не зразумеў до конца паведамлення, я зразумеў напрамак. Угу. Бо таму што ты таго сабаку не змог пераканаць. Але я выходзіў, і яны на мяне не напалі тады, то бок ну гэтага не адбылося. Угу. Так, па-па-па-па-пам. Давайте неяк, нам патрэбна перагрупіравацца, мы тут неяк вельмі дрэнна стаім. Я панакладаю бафаў. Яшчэ за яе просто панакідаю. Няхай яны падыходзяць. Мне бы добра было бы за Фейна адысці. Ёсць? На жаль, нам з ім прыходзіцца змагацца, нават нягледзячы на тое, што і мне не хацелася. Але проста яны палезлі ў бойку адразу. Абсолютна нічога не магу з гэтым зрабіць. В прынцыпе, можна было з гэтай здольнасцю не карыстацца, правильно? Так, я мог не карыстацца і забіць ворага. Ну ладно. Імунітэт да крывацёка. Цудоўна. Раз. Мінус одна собака. Один. І, в принципі, усё. Реально, мы ў вузкім гэтым праходзе змагаемся, неяк трошки абсурдная ситуація. Просто настреливаем один одному. А яна маланкай можа прабіць вось гэтага? А, дакладна, можна дацягнуцца. Шакаваны. Не люблю, калі гульні робяць падобныя падляны. Увесь час ідзем добра, а тут адлетаеш за хвіліну, перакачвайся. Гэта самае, ну, дапамагае, калі ў гульні ёсць магчымасць, ну, па тыпу, рэбілдзіць сябе. Тыпу, падышоў, што цікава, у Divinity там можна так рабіць, толькі вам патрэбна люстэрка. І люстэрка, наколькі памятаю, толькі на караблі з'яўляецца. Вось, яна дазваляе вам поўнасцю перараскінуць усё, як пажадаеце. Па сутнасці, рабі сабе білды, ды эксперыментуй з імі, нічога цябе не абмяжоўвае. У Baldur's Gate таксама ёсць такое, толькі там, па-моему, грошы з цябе пытаюць, і ўсё, на гэтым скончваецца. То бок, з білдамі, калі ёсць жаданне пакруціцца, то нормально. А вось, напрыклад, узяць, па-моему, другі Baldur's Gate, альбо які, нагадайце мне, хто гуляў, я гляджу на цябе, Аргана. Там быў босс, які поўнасцю імунны да магіі, так? Адзін з апошніх. Ось. І гэта кабзда. Там няма магчымасці перабілдзіць сябе. Калі у вас цэлая паці магаў, альбо вельмі сканцэнтравана на магіі, то да свідання. Да свідулі. Вы просто такія... А што я... это ён хадзіць не можа яшчэ пакуль. Вось. Вы просто можете адпачываць. Вы нічога не зробіце. Так, я доходил, про что ты спытаў? Я спытаў, по-моему, у гэтым самым, у Baldur's Gate быў такі босс, які раптоўна пад канец, по-моему, альбо ўвогуле апошняго босс гульні, якога патрэбна, які магію поўнасцю ігнаруе. Просто поўны імун да магіі. То бок, палова, там, трэць персонажай, якіх вы можете зарабіць, яны абсалютна бескарысныя становяцца. Абсалютна бескарыснымі. Так. У Ларіан не вельмі атрымліваецца ў баланс. У Ларіан не вельмі атрымліваецца ў баланс? У сэнсе? Типу, РПГшки павінны, ну, по типу, звычайныя РПГшки займаюцца тым, што выпрабоўваюць розныя рэчы ад вас. Я не разумею, я просто, ну, типу, я бачыў шмат праблем з балансаў у шматлікіх гульнях, просто Ларіан, ну, мелкія праблемы у іх. Яны ёсць, я не адмаўляюся, просто яны у параўнанні нейкія незначныя, на мой погляд.
Так. Потому что, ну, Ларен, я шчыра скажу, по-моему, Ларен увогуле нават не канцэнтраваліся ніколі на балансе. Не, ну, тыпу, праблемы ёсць, але не нейкія гіганцкія, на мой погляд. Ось, і баланс, ну, паслухаць гэтага Вінкі, то усе яго разважанні круцяцца наконт таго, ці весела вам у працэсе. Не пра білды ён размаўляе, звычайна. Вам цікава было размаўляць з гэтым персонажам, ці вам падабаецца нейкая ідэя ў гульні, ці вам падабаецца, каб вам ваш персонаж мог рабіць крутыя рэчы і часта вось пра такія рэчы чалавек разважае. Не пра тое, які білд мацнее. Так. І мы просто падыдзем ды ударым, а то здзяўбемся хадзіць. Чат, мы зараз зробім перапынак. Мы пачысцілі амаль усё, і зараз будзе вялікая бойка у пакоі наступным. Вось там. Здаравенны пакой. Непростая бойка, скажем так. Было бы файна, конечно, каб у нас атрымалася падняць 5-й узровень перад тым. Але, ну, як ёсць. Хутчэй за ўсё будзем проста з тым, што ёсць праходзіць. А чаму я не магу яе абшукаць? Вось, магу. Вось, зраблю перапынак на некалькі хвілін. Раз уж мы адчынілі для сябе суперздольнасць запускаць рэкламу, я запушчу рэкламу на 2,5 хвіліны, і вы нічога не прапусціце, калі вы самі адпачнеце, так? Вось. Я зараз адпраўлю заставку з перапынкамі, адпраўлю, паспрабую 2,5 хвіліны рекламу отправить. Где она там была? Там есть... 3 хвилины есть. Хутчэй за ўсё 3 хвилины отправлю, потому что я за 2,5 хвилин могу не дать рада. Я думал, что наступный блок будет типу 5 хвилин, ось такое. Ну, ось. Добре. Добренько. Зараз протягнем. Невеличкий перепинок.
Я вернуўся. Я так паглядзеў, рэкламны... Я сапраўды, калі думаю, што адыходжу на там 3-5 хвілін, я насамрэч на 6 хвілін нават адыходжу, так што там рэкламны блок на 3 хвіліны даўно скончыўся. Так. Добра. Глядзіце, мы робім, рэальна мы будзем зараз падрыхтуемся трошкі да бойкі. Бойка, па сутнасці, падрыхтоўкі у нас не тое каб шмат. Калі гуляць на высокай складанасці, гэтая бойка, калі вы занадта рана туды прыйдзеце, гэтая бойка можа быць вельмі складанай. Проста абсурдна складанай. Опа. Гэта монах. Ну так, это мы ведаем. Я бы мог сябе прабафаць чым-небудзь перад тым, як уступаць у бойку. Ёсць такая штука, даволі працуе для гэтага сама для Divinity Original Sin. Калі вы ведаеце, што зараз будзе бойка і размова падыдзе да бойкі, вы можете просто панакладваць на сябе ўсе эфекты іншымі персанажамі, акрамя таго, хто размаўляе. Ось, і па сутнасці вы робіце ўсю падрыхтоўку, усе прыкасты, усе бафы, і калі пачынаецца бойка, у вас ужо ёсць, хоць і не на поўны кулдаун, так? Ну, то бок не на поўны час дзеяння свайго. А хаця бы на частку, толькі гэта не выкарыстоўвае ваши пункты дзеяння. З-за таго, што мы гуляем на даволі... Мы на сярэдняй складанасці гуляем, я не думаю, што нам гэта спатрэбіцца. Кавалкі целаў заберам. Таму? Таму. Так, ты. Маньячыла. Адразу тэлепартавнуўся да нас яшчэ. Найлз the Flancer. Хто ты такі? Маленькі прыгожы шчанюк. Ён выцягвае сваю руку і пяшчотна кранае тваю заматаную руку. Фейн. На варыянты адказа Фейна. Нарэшце, чалавек, якому падабаецца фізічны кантакт. Пацягнуцца і асцярожна пацягнуць яго за шчаку, памацаць шчаку. Давайце-ка. Скура вельмі, ну, як гэта? Я нават не ведаю гэтага слова, але, карацей, вельмі жорсткая. Вы здзіўляецеся таму, як моцна прамацавана яна, як моцна яна прамацавана, калі ён усміхаецца вялікай усмешкай. Халера, я не памятаю гэтага Не, я памятаю, што тут быў моцны вораг, але я не памятаю маньячылу тут, разумееце? Розніца вялікая. Адкусім яму тую руку, маска будзе не вельмі. Так. Божухна. Fellow aficionado. Ну, карацей, па тыпу, чалавек высокай культуры. Як рэдка можна сустрэць кагосьці так жа зацікаўленага ў мастацтве смерці. Ну, корпорал. Я не упэўнены, што гэта. Смярцельны. Ну, ладно. Не застанешся тут? О, не, патлумачыць, што наш інтарэс практычны, не мастацкі. Нам проста патрэбна простая прылада, якая дазволіць нам здымаць твары з трупаў, і мы пойдзем самі па сабе. Блин, я не памятаю, што гэта значыць. Я aficionado, connoisseur... Я сказаў, што па тыпу чалавек высокай культуры, о не, перад намі майстар. Зняцце твараў. Як жа гэта цудоўна па-старамоднаму. Так здарылася, што ў мяне ёсць цацка, якая можа быць для цябе карысным. Але нічога не з'яўляецца бясплатным. Дарэчы, можна проста паглядзець, што яго пагандляваць? Не? Халера ў яго поўная. And in fact, I think I smell something I want. Something quite delicious.
І насамрэч, ён уздыхае, глыбока ўздыхае. Я думаю, я чую пах чагосьці, чаго я жадаю. Штосьці, што вельмі смачнае. Амаль пахне як магістра, якога я калісьці ведаў, і якога я ніколі не мог пераканаць прыйсці наведаць мяне тут. Атуса імя. Першы, другі варыянт. Першы варыянт зразумець з жахам, што ён, магчыма, мае на ўвазе адразаную нагу, якую ляжыць у нас у заплечніку па абсалютна легальных прычынах. Упс. Сказаць, што мы не маем ніякага уяўлення, пра што ён кажа. Ёсць два варыянты. Давайте пра нагу. Я не ведаю. Што бы гэта ні было, Шанюк, перадай яго. Зараз. Не. Дарагуша, ты не слухаеш. Магчыма, мы павінны пачаць з таго, каб зрабіць трошкі больш прасторы паміж тваімі вушамі. Ага. Ну, карацей, глядзіце, гэта маньячыла не толькі... ён прям з усяго калідора там пазбірае, не? Ёсць мясныя големы ў яго, якія сядзяць у клетках. Гэтыя мясныя големы, у прынцыпе, ну, у клетках яны абсалютна нічым нам не пагражаюць, але яны праз пэўны час вырвацца і пачнуць шкодзіць не толькі нам, але і ім таксама. Так што мы, у прынцыпе, можам карыстацца гэтым. Псіхічна яго дакладна жырандоля з костак. Так, ён збег з The Forest, гэта 100%. Так, давайте сканцэнтруемся тады. У нас па ініцыятыве вельмі рана ходзіць. Ну, давайте тады. Ініцыятыва. Вось тое, што ён акружаны, гэта што дае? Мінус 10 да ўхілення. Добра. Я нават памятаю, што на супервысокай складанасці бойка пачыналася з таго, што мы выпускалі гэтых пачвар з клетак як мага хутчэй, каб яны разбіраліся самі з гэтым чэлам. А самі стаялі ў баку. Вось такая наша стратэгія была. Нешта такое. Ну, карацей, тут складаненька, прям складаненька. Я думаю, што мне праблем такой не будзе. Я просто буду рабіць, што я жадаю, і у мяне ўсё нармальна будзе. Опс, сам себе пошкодил. Так. Давайте кинем яго шчытом у першую чаргу. Цудоўна. І зараз рывок. Лёгка. Мы лёгка убиваем броню, лёгка пачынаем кантраляваць яго. Не складаны будзе вораг. Я бы хутчэй гэтых мясных големаў ўжо баяўся нават. Так, рэгенерацыя ёсць. Паскарэнне. І магічная броня на ўсіх. Падаецца ўсё пакуль. Прытрымаю гэты пункт дзеяння. Монахи гэта падзбіраюцца. О, вось гэта я забыўся. У іх ёсць здольнасць выцягваць, ну, задыхацца. Яна выцягвае 9-10 магічнай брані кожны ход. То бок, па сутнасці, магічная браня будзе ўлятаць вельмі хутка. Так, змянілі сабе тып наших стрэл. О, можа не на самоудалае, яно там зараз... А не, зміксаваны. І магічнае, і фізічнае. Няблага.
Працягваем насядаць на яго. Толькі я, можа быць, яго тэлепартануў трошкі ў бок ад нас. Вось сюды. Бо я баюсь атакаваць яго там же, дзе і мы стаім. Оп. І пракінем яго яшчэ раз. Нікуды ён не паходзіць. Дабіваем. Мінус галоўны. Накладаем на сябе яшчэ трошкі гэта натхнення. Бо ўжо тое амаль скончылася. І дададзім брані прынцу. Цудоўна. Гэта ўжо самі па сабе без свайго магістра не вельмі небяспечнае. Я бы ўжо далей баяўся бы големаў. О, не. Іх даволі шмат збіраецца. Мне бы было бы файна вывучыць тэлепартацыю на Лоіс. Каб яна таксама магла тэлепартаваць ворагаў падалей ад сябе. Давайте стрымаем вось гэтага чэла, няхай ён тут застаецца. Ёсць? І страляю гэтага монаха. Недастаткова пунктаў дзеяння. Вырвалася пачвара. Хвароба. Што робіць хвароба? Блин, гэта непрыемна. Так, дзе хвароба? Канстытуцыя і менш пашкоджанняў мы наносім. Непрыемна. Можа гэтага голема ўсё ж такі проста атакаваць. Я не упэўнены, мне падаецца... Блин, у атруту ўсё пераўтвараць не вельмі хочацца. І там магічная абарона у іх у большасці. Цікава. А давайте ўсё ж такі... Блин, не, атрута выбухне. Тут жа гарыць Лоіс. Гэта не варыянт. Давайте просто звычайна так і працягваць па голему. Големаў вельмі шмат здароўя. Няўжо яны тут? Яны толькі на мяне атакуюць. Я памятаю, што раней... Можа быць, так яно і было збалансавана. Проста да выхада гульні яны рэальна нападалі не на мяне. Яны былі не на чыім баку. Па сутнасці, сцэна была ў тым, што яны вылазяць з клетак і нападаюць на ўсіх. Просто мы прыйшлі і, па сутнасці, парушылі тут іх... яны тут праглядалі, каб з імі яны нічога не рабілі. Это была их зброя, по сутнасці, новая тэхналогія. І гэта быў іх спосаб. Давайте вось гэта кінем. Оп. Двух адразу пашкодзілі. Давайте фізічную броню на Лоіс. Оп. А сюды мы кінем полымя, каб яны не маглі нармальна праходзіць. Мне няма магчымасці падысці і пашкодзіць камусьці. Лоіс. У Лоіс полностью забралі магчымасць хоць што-небудзь калдаваць. Оп, яна упала яшчэ. Упс. Это монахи клятыя. Трэба хоць кагосьці з іх вынесці. Можа быць, гэтым голем самая найлепшая наша цель. Оп. Давайте-ка броню. Регенерацию броні на ўсіх. Паскарэнне таксама. І у нас хопіць на одну атаку яшчэ, якой мы вынесем гэтага голема. Дарэчы, големаў не так шмат, іх 3 усяго, так? Давайте вось гэта.
Што гэта дае? По-моему, запаволівае просто. Так, запаволівае, не можа хадзіць, і ўхіленне мінус 30%. Цудоўна. Вы задзяўблі. Яны выключаюць магчымасці наносіць заклёны. Это бесіць. Ау. Мы вельмі добра згрупаваныя, у сэнсе дрэнна. Гэта дрэнна, тое, што мы добра згрупаваныя. Так, яшчэ аднаго голема паспрабуем вынесці, як мы хутчэй. Назалі ён паспее пахадзіць зараз. Ніякіх заклёнаў нельга скарыстаць. Ці магу я хоць нешта прыдумаць гэткае? Гранатамі самы час карыстацца. Давайте доб'ем вось гэтага чала. Граната. Оп. Ён павінен будзе згарэць на сваім хаду. У прынцыпе, мне граната яшчэ хапае. Я магу падпаліць вось гэтага чала. Угу. Што-небудзь яшчэ. Стаць небачным. Атрымаць 32 брані, палячыцца. Ну, палячыцца не варыянт для Фейна. Ён у нас андед, і гэта ён толькі згубіць здароўе за гэта. Не будзем так рабіць. Піламан? Піламан гэта што, хто любіць пілы, так? Мне падаецца, ён просто сам памрэ, так? Што ён дае 9-10 пашкоджання. Так, я магу просто праігнараваць і атакаваць іншага. Альбо кінуць шчыт, які, у прынцыпе, зараз няблага дамажыць, так? 22, а так у нас... Блин, як бы паглядзець, колькі у нас базовая атака. 9-11. Так, шчыт зараз мацней, чым тое, што у нас ёсць. Вось так. І яшчэ атака. Лоіс. На жаль, Лоіс нічога не можа зрабіць. Не той, каб шмат варыянтаў яе. З-за таго, што яны накладваюць статус нематы, то мы і не можам нармальна заклёнамі карыстацца. Ау, ау. Нормально так настрэльваюць. Ад голема трэба пазбавіцца. Оп. Угу. Телепортацыя. Давайте хоць ад якога монаха пазбавімся. Вось ад гэтага, напрыклад. Альбо ад гэтага. Давайте вось туды яго. Закінем куды-небудзь вось туды. Няхай ён зноў выходзіць усё. Для гэтага тэлепартацыі карысна. Добра было бы ўвогуле сабе мець проста яе больш. 9-10. Ён згарыць. Можна яго праігнараваць. Мы можам сканцэнтравацца на кім-небудзь яшчэ. Ведаць, што варта выпіць зелля. Ну, атруты нават выпіць. Я магу... Давайте просто пад сабе. Я не збіраюся ўсё ўсё пераўтвараць вельмі небяспечна. Я магу неяк вось так. Ось, добра. Не, трэба выпіць усё ж такі. Ось, цудоўна. Оу, Фейн. О, на ім накладзена зараз штука, якая можа яго забіць. Я зараз амаль сабе забіў, просто тым, што папіў зелля. Прыкінуцца мёртвым. Самая тая стратэгія для Фейна зараз. Што, ён не помер? Ау! Разлік быў той, што ён памрэ. Халера, ну зараз-то ён дакладна згары, там яшчэ один ход застаўся. Давайте пракінем аднаго з монахаў. Ёсць. Я бы яшчэ, можа, раскідаўся бы ў розныя бакі, але, на жаль, тут сваі жа стаяць. Я толькі пагоршу сітуацыю. Рэгенерацыя. Альбо на сябе рэгенерацыю, альбо на Ифана. У нас выбор невялікі. На сябе.
І накладемо магічну броню. На усіх своїх. І успишка, до речі. Яна, на жаль, не пробиває магічну броню. Так-то. Але зараз буде перешкоджати ось гэтаму, наприклад. Чудовно. Цудоўна. Натхненне. Уся каманда гатовая змагацца далей. Магічная броня на гэтым вісіць, на гэтым... Ён просто шакаваны, але давайте сканцэнтруемся на ім. Мне не хапае пунктаў дзеяння, так? Давайте тады паспрабуем забраць... Вось, огненная стрэлы на потым. Фейн усё яшчэ ляжыць, прыкідваецца мёртвым. Гэта штосьці. Гэта нам можа дапамагчы. Ці варта за яго працягнуць ляжаць? Давайте... Я вып'ю зелля. Блин, у тебя ж статус... Блин, усё яшчэ яго гэты статус ёсць. Ай-яй-яй. Я не заўважу. Блин, я другі раз не заўважаю гэты статус. Давайте на сябе фізічную броню накладзем. Фейн можа зараз памерці просто за нічога. Просто так. Добра, можа быць, хаця бы ад гэтага пазбавімся. Так. Фейны ўсё яшчэ жывыя. Добра. Гэта файна. Той монах будзе хадзіць наступным, так? Так, бліжэйшы ён ходзіць. Ці магу я дацягнуцца туды сваёй дальнабойнай атакай па зямлі? Магу. Паляжы. Я не трапіў. Ладно, тады давайте гэтага монаха. Броню фізічную накласці. А Фейні і так сур'ёзная фізічная броня. Але давайте яшчэ дадзім яму. Так, гэта мінус вораг. Вецер на ўсіх. І магічную броню на Фейна. Я спрабую абараніць Фейна ад смерці. Он по великой небеспеце. Тут 27 брони. Тут 48. Давайте у того, у кого меньше. Мимо. Мимо. Цудовно. Фейн трымаецца цудом просто. Фейн, паскарэнне. Зараз ты можаш піць нарэшце? Так? Ну так, я 2 зелля ўжо прадзяўбаў. 2 зелля просто ні ў куды. А вельмі дарагіх зелля, каб вы разумелі. Дзе бы мне такога... Ён жа можа, па-моему, пераўтвараць звычайныя баначкі. Так, об'єднати з... І тут було... То, що може переутворять їх у отруту. Ось ти. Велике скринзелля з отрутою. Ох, це навіть занадто трошки. Прям занадто. А можна нечто... Більш мелкую некую баночку? Это у яго пункту дзеяння, мне падаецца, з'ядае, так? А у мяне няма зелля лячэння? Вось оно. Аб'яднаць з... Зноў гэтым жа. Зелля лячэння ёсць. Ну, як зелля лячэння? Зелля атруты. Можем ёй Не, невялікай, а давайте маленькую. Знаете, дзе яна? Яна ператварылася ў кішэні іншага персонажа, я так разумею. Ось она. Усё, Фейну трошки здароўя атрымаў. Зараз мы будзем эканоміць шклянку з атрутай. Мы просто капец як прадзяўбаліся. Блин, у яго ёсць 5 зелляў лячэння. Адкуль яны? Я просто іх у інвентары не пабачыў. Ну ладно.
Так, броня на усіх. Просто я продзябаў две шкляначкі з лячэннем просто ні на чым. Яно было не патрэбна. Я толькі нашкодзіў Фейну, таму што ён-то лечыцца ад атруты. Праблема ў тым, што у яго было заклён, які я не заўважыў першы раз і чамусьці ў другі раз таксама. 2 разы я зрабіў адну і тую ж памылку. Так, я не ведаю нават. Давайте гэтага. Накладзем статус і будзем біць яго. Я маль дабіў. Раз. 2. Мінус гэты монах. А гэты монах не дацягнецца амаль ні да кого, акрамя чырвонага прынца. І чырвоны прынц спакойна вытрымаў удары яго. Ну і вось, ён просто прадзябаў свой час. Есть. Дону. Так, не на ўсіх працавала лячэнне чамусь, таму што хтосьці пабег, халера яго ведае дзе. Чакаем. А чаму? Да, Іфан. Ну, камон. Збярыцеся ўжо. Усё, нарэшце. Мы палячыліся. Усё цудоўна. Мы з першага разу нават ніякай праблемы. Я думаў, што мы будзем, можа быць, 2 спробы нам спатрэбіцца, каб перамагчы. Голем. Добра. Што ў яго? О, Фейс Риппер. Спецыяльная прылада для таго, каб здымаць твары, але вельмі простенькая. У яго ёсць яшчэ кінжальчык, які не вельмі моцны насамрэч. 2 кінжальчыка нават. Бутэлечка вады. Нічога надзвычайнага, акрамя вось гэтага прадмета. Падыдзе. Добра. Наш Фейн гэта... Зараз ён усё тлумачыць. Ён спрабуе зрабіць сабе маску, якая дазволіць яму прыймаць выгляд каго заўгодна. Пакуль што ў яго ёсць толькі здымальшчык твараў. На жаль, усё даволі абмежавана. То бок зараз, напрыклад, ён забраў твар істоты і... Што гэта нам дало? Яго здольнасць нейкая павінна была з'явіцца, не? Мне падавалася. Альбо я неправільна памятаю. Яму патрэбна прылада, якая дазволіць яму здымаць твары з трупаў, і такім чынам яшчэ ён можа накладваць на сябе гэтыя трупы. Не пытайце, як гэта працуе. Магія. Вось. Ён са старажытнай расы, якая існавала вельмі даўно, абудзіўся ён таксама не так даўно і апынуўся ў гэтым сусвеце, і гэты свет яму незнаёмы. Мы рэальна гуляем за персонажа, можна сказаць, з амнезіяй у некаторым сэнсе, таму што ўсе веды, якія ў яго ёсць, яны непрымянімы да бягучага часу. Так. Вось тут можна было выбрацца на іншы бок праз каналізацыю. Я не памятаю, ці атрымаем мы дадатковы досвед, калі пойдзем такім шляхам. Рулетка сёння? Рулетка сёння і нават зараз будзе. Тут нічога. Нічога. Не тое, каб я бачу што-небудзь увогуле карыснае. Ну, мы амаль атрымалі ўзровень, вось што дакладна, дзякуючы гэтым хлопцам. Мы пойдзем зараз у порт. У порце засталася апошняя групоўка магістраў. Да іх мы дабяромся. І я просто падымуся па сутнасці наверх, і я буду круціць рулетку. Для тых, хто не ведае, як працуе у нас што, для тых, хто толькі далучыўся, у нас сёння ёсць новыя гледачы. Слухайте, у нас працуе такая сістэма. У нас працуе сістэма галасавання, вы можете таксама ўдзельнічаць у гэтым. Для гэтага дастаткова проста глядзець канал, і вы будете атрымліваць пункты канала, за якія, гэта дайся, якія зараз усё накідваюцца. Вось, дзякуючы ім, вы можете браць узнагароды. Гэтыя узнагароды будзем гуляць у гэта, яна называецца. Дзе яны знаходзяцца? Там, дзе чат,
адразу пад чатам ёсць кнопачка, і вось гэтую кнопачку пад чатам вы можете націснуць, там ёсць спіс узнагарод. Узнагарода будзем гуляць у гэта, дае вам магчымасць абраць гульню на пятнічны стрым і таксама на рулетку, гэта адначасова дзве сістэмы, якія працуюць з спісам лідараў справа зверху у нас, які знаходзіцца. Як гэта працуе? Вы бярэце, націскаеце на ўзнагароду, там з'яўляецца тэкставае поле, вы можете ўвесці любую гульню, якая ёсць у спісе, альбо новую гульню, якую вы пажадаеце. Вось. Калі гульня перамагае ў рулетцы, што мы зараз зробім, дарэчы, рулетку, альбо з'яўляецца ў чацвер, яна з'яўляецца на першым месцы у А12 па Польшчы, А13 па Мінску, потым гадзіннікі перавядуць, і гэта час саб'ецца, але А12 па Польшчы, то гэтая гульня трапляе у нам на пятнічны стрым. Так адбылося з Divinity Original Sin, мы зараз гуляем у гульню, якая перамагла ў чацвер. Так. Добра. У нас я што накідала. Калі у вас вы жадаеце яшчэ што-небудзь закінуць, у вас ёсць апошнія секунды, таму што я хутка буду забіраць спіс лідараў. Зараз я вам сцэну буду пераключаць, буду рулетку таксама ўключаць. Дзе я наш там пікер wheel? Ёсць? Давайте-ка... Не тое. Дзесьці тут. Вось гэта давайте. Падабаецца мне гэтая штука. Так, і іду, забіраю наш спіс лідараў. Спіс лідараў я забраў, таму калі вы ўжо штосьці прагаласуеце, ужо позна. Я ўжо забраў тое, што ёсць. Так. Як працуе рулетка? Чым больш у гульні пунктаў, тым больш верагодна, што яна пераможа. Гэта можна пабачыць па рулетцы, гэта літаральна тое, што ў нас ёсць. Я з рулеткі, з таго, што гэта вельмі выпадкова, я з рулеткі прыбіраю каапы, таму што каапы патрабуюць падрыхтоўкі. Напрыклад, той жа Half-Life 1 каап, які ў нас перамог, яго я яшчэ не падрыхтаваў, таму мне патрэбны час на яго падрыхтоўку. Вось, а гэта, дадаткова яшчэ па-за стрымамі я сяджу і разбіраюся. Так. А мне падаецца, каапаў не так шмат, так? Я адзін прыбраў, другі прыбраў. Ну і вось, 3. У нас іх амаль няма, я вам скажу. Так, анекдот таксама у нас не пойдзе, таму што я яго вам не падрыхтую. Цудоўна. Добра, ператасоўваем нашы варыянты, мешаніну робім. Поехали. Будем глядзець. Калі мы будем гуляць у рулетку? То, што выпадае на рулетку, мы будем гуляць зараз у чацвер. Раней быў гэта аўторак. Зараз будзе чацвер, таму што я гуляю зараз актыўна ў Death Stranding, другі праходжу сюжэтна, і мне не вельмі зручна падрыхтоўвацца, пераключацца сярод тыдня з аднаго стыля стрымінга з PlayStation 5 да кампа. І гэта вельмі зручна тое, што ў чацвер. Добра. Давайте заб'ем ужо анекдот. Давай. Что там у нас упадае? 6-я цывілізацыя. Колькі на 6-й цывілізацыі пунктаў-то? Там, по-моему... Дзе 6-я цывілізацыя? А дзе ты? Ой, 1000 пунктаў. Гэта рэкордная колькасць. Ніколі у нас так нізка не перамагала. Я зараз яе занясу, як пераможцу. Так, SQLite Studio. Ось он. Ачмурэць. Гэта рэкордная па колькасці, то бок, зноў жа, чым менш пунктаў у гульні, тым менш верагодна, што яна... Чым больш пунктаў у гульні, тым больш верагодна, што яна пераможа. Чым менш пунктаў у гульні, тым менш верагодна, што яна пераможа. І тое, што перамагла гульня з 1000 пунктаў, гэта проста надзвычайна, а што гэта яшчэ і цывілізацыя, гэта... Нават я ўжо пачынаю думаць, што рулетка падкручана. Так, добра, я занашу яе зараз як пераможцу сёння. Добра.
Так, я її занес, я зараз вам спіс лідерів обновлю, і раз уже я йду, у мене є анекдот, давайте-ка, куди з анекдота перенесемо? Регана. Это там усё твоё, по-моему, альбо большая частка твоего. А вот калі... Давай пагляджу зараз, каб не схусіць, што мне запісана, і тады только скажу. Анекдот. Хто-небудзь на яго закидываў? Яшчэ акрамя Рэганы. У мяне ёсць... Я бачу, Алексій закидываў 200 пунктаў. Так. Я бы яго, можа, з спіса прыбраў. 2500, якія на ім арыгінальна былі, я на Рэгану буду лічыць тады. А гэтыя 200 я па свайму меркаванню раскідаю. Зараз. Рэгана, давай. Кажы, куды закінуць? Не ўсё, але давай на гоблінцаў. На гоблінс, так? Так. Гоблінс 2 на іх, так? Окей. Закидываю, перенесу. Угу. І галоўна не забыцца нармальную дату выставіць сённяшнюю, таму што ў папярэдні раз ужо памылку рабіў такую. Перанос робіцца вельмі незручна, таму у нас гэта хутчэй выпадковыя такія рэчы. Так, ёсць. А вось гэтыя 200 пунктаў, давайте я па свайму меркаванню закіну. І, па-мойму, у мяне было штосьці гэткае, да чаго я невядома калі дабяруся. Было, дакладна было. Можа быць, я новую зараз... Не, новыя... Не, давайте не новыя, нешта са спісу возьму. Не трэба, а то ніхто ж не будзе прасоўваць гэта акрамя мяне. Пу-пу-пу-пу-пум. О, Legend of Grimrock на мяне глядзіць. Даволі файна. Давайте на Legends of Grimrock. Legend of Grimrock. І гэта таксама на сёння будзе ў нас перанесеныя пункты. У выніку у нас на анекдоце не застаецца нічога. Так, ёсць. І зараз я для вас спіс абнаўлю. Ёсць. Спіс лідараў быў абнаўлён. Мы вяртаемся назад да гульні. Так. Так, ёсць. Усё цудоўна. Добранька. Я думаю, што нам трэба нашаму персонажу, у нас тут многія нейкія яшчэ пазбіралі. Ён жа... Пакуль у эльфа не ператворыцца, мы не атрымаем... У нас жа быў эльф. Пачакайце-ка. У яго ёсць гэты фейс-ріпер, так? А які сэнс? Як бы... Навошта? А навошта ён у яго ёсць? Давайте, можа, стрэлы гэтыя іфану адправім. Вось гэта зеле лячэння сюды яму. Скрутачкі няхай застаюцца. І нават можа скрут... Не, давайте вось гэтых скрутачак можа быць... О, блин. Незручна. Так, адправім яго іфану. Няхай у яго будзе. Гэта у нас будзе... Няхай у яго і застаецца, астатніе мы таксама яго пакінем. Можа быць, варта нейкія зелі перадаць, бомбы там. О, вось гэта можна да іфану таксама адпраўляць. Шарык з вадою, шарык з атрутай, масла. Нейкая дзіўная лухта ў яго краце ляжыць. Трэба неяк парадак навесці на маіх панельках. Я, па-моему, наводзіў ужо парадак, але зараз выглядае ўсё як лухта. Нормально, ладно. Фейс-рипер мы куда-нибудь запихнем просто. Так, это убойца нам усё роўна не спатрэбіцца, таму гэта у нас вось так размеркуем. Вось. У нас быў труп эльфікі. Нам было бы добра атрымаць сабе якраз такі вось яна. Калі бы мы маглі ў эльфіку пераўтварацца, просто мне падавалася у нас, якія трупы мы сабралі, тым мы можам карыстацца. Такое падавалася.
Там у спісе яшчэ была памылка з цывай 4, здаецца, іх 2 і не выпраўлена за 2 і 1 тысячу. Ну-ка, ну-ка. Цивілізацыя. Я бачу цивілізацію 4 2000 і... А, ну так, цивілізація 4, цивілізація 4. А у чым іх розніца? А, там Z не хапае. Зразумеў, зараз выправлю. Так, добра. Раз уже у нас такая справа, то мы зараз і гэта выправім. Цивіл. Оп. Я, в принципе, могу со списа ось прямо гэтую забрать памылкай і яе шукаць. Не, почекайте-ка. Это... А, это 2000. Я правильную гляджу. Мне потрібна неправильная цивілізація. Вось она, неправильная, знайшов. Там просто дать Z, і, по ідеї, усе повинно скластися як потрібно. Ёсть. Помилка виправлена, і зараз я вам там накидываешь. Ух, понеслося. Дай-ка мне момент, я яшчэ обновлю вам спис. І на цивілізації у нас за 1000... Так, вона виправилася, подається, так? Так, виправилася, усё. Не, почекайте-ка. Там з іншою помилкою, що ли, з'єдно стало, або що? Я не розумію. Боже, ну там мені що відправляється і троїться. Я не бачу зараз, я виправляю помилку. Не, все правильно повинно бути. А чому у мене спис неправильний? Може бути, він состарил, треба його переоткрити. Цивілізація, так. Ось вона за 2000. А чому воно не склалося? Я не розумію. Цивіл. Типу, тисячна зникла, а яна была занесена, тады яна уже перамагала пасля гэтага. Так што гэта, ну, там хоць і памылка. Так. Там памылка, але гэтыя пункты былі занесены тады, калі яна яшчэ не перамагла. Так што гэта там добра, што яна знікла, і гэта правільна, што яна знікла і не дадалася ў новыя 2000. Насамрэч гэта правільна. Ось, хоць і выглядае як памылка, але насамрэч іх стала зараз не 3000, а 2 ўсяго. Ось, просто таму, што яны былі занесены з памылкай да таго, як яна перамагла. А яна без таго перамагла ўжо. Hollow Knight у нас адпраўляецца колькі? 900, ты не дачакаўся, калі у цябе 1000 будзе, так? Ось. Добра, на Hollow Knight у нас. Дзякую вялікі за Hollow Knight. У нас Hollow Knight не пройдзеныя. Вось. Ён мае зараз усяго... А, ты дабіваў да 1000. Дзякую вялікі. Дзякую табе. Ты не дачакаўся да 1000, ты дабіваў, каб роўненька 1000 была. Дзякую вялікі. Ідзем у порт. Што мы тут расселіся? Давайте уже порт зачистим. Мы уже крепость гэтую вычистим просто полностью. Максимальный Лутагоблинск. Город таки Лутагоблинск. Ну, вы идете там, не? Угу. Так, я его просто ставил. Что пачалося, у нас Hollow Knight раптоўна прасунуўся да 1000, каб выйсці. У нас ёсць невялічкае новае правіла, адносна новае. Яно, можа, некалькі тыдняў з'явілася ўжо. Па гэтаму правілу новыя гульні дадаюцца ў спіс. Каб дадаць новую гульню, вам патрэбна як мінімум 1000 на яе закінуць. То бок, калі вы будзеце закідваць спрабаваць менш за 1000, то яна будзе не дадавацца ў спіс, яна будзе, ну, вам выдасца паведамленне, вашыя пункты вярнуцца вам назад, можете не хвалявацца, калі вы такую памылку зробіце. Вось, але ў выніку у вас будзе магчымасць, як бы, гэта спецыяльна проста трошки падфільтраваць наш спіс лідараў, таму што у нас даволі шмат пазіцый было за 100, а гэта мінімальная сума, і яны нікуды не рухаліся. У выніку наш спіс выглядаў трошки па-дзіўнаму. Давайте поразмаўляем. Знешні выгляд я чамусьці ўсё яшчэ змяніць не магу. Так, па сутнасці, гэтая штука, яна не дае фейсріпера. Дзе ты? Яна нейкая не дае нам магчымасці... Блін, давайте па... Вось так.
по апошняму. А дзе яно? А, вось он. Здольнасць? А, гэта я магу забраць толькі. Блін, я не магу сабе накласці того гнемашка патрэбна для фейсріпера у камбінацыю. Тут, па сутнасці, нават нельга нічога выпраўляць. То бок, ну, мы тут нават не размаўляем, просто прыйшлі сюды і адразу бойка пачалася. Так. Магістр дайва. Яны ўсе чацвёртай там узроўні, так? Давайте на сябе накладзем паскарэнне. Накладзем таксама яшчэ генерацыю брані. І я туды кіну атруту, ведаеце што? Вось так вось. Мне падабаецца, што яны спрабуюць накласці статус, гэта крывацёк. Яны спрабуюць статус накласці на андеда. Яны, конечно, не ведаюць, што ён андед. Таму можна гэта як бы патлумачыць, але проста смешна. Яны спрабуюць гэта зрабіць і такія... Не, гэта на яго не працуе проста. Так. Добра, у яе больш няма пунктаў дзеяння падыходзячых. Ім прыйдзецца ўсім падысці трошкі пабліжэй, каб хоць штосьці атрымалася ў іх. Так. Манахаў гэтых мы можам спыніць даволі лёгка. Але я жадаў бы, каб ім было складана ўсім. Лепей іх цягнуць сюды па краху. Таму давайте гэтага манахам проста пракінем. А гэтай магістру гэтаму кінем проста шчыт наш. Нейкі наш шкелет крышковы рэпарут. Шкелеты даволі моцныя. У шкелета яшчэ ёсць дадатковая здольнасць. Гэта ім не патрэбныя адмычкі для адкрыцця дзвярэй. Яны карыстаюцца сваім пальцам шкелетным. І ўсё. Адсюль будзем проста настрэльваць. Жаль, бачнасць не той, каб ідэальная тут. Але ён можа накідаць нармальна. У ідэале пазбавіцца як мага ад большай колькасці ворагаў і як мага хутчэй. Так. Ау. Рикошетом сваім кінуў. Так, Іфан, дабівай гэтага монаха. Міма. Дзякуй вялікі, што дабіў. Ёсць мінус монах. Яны яшчэ, мы падчас гэтай бойкі хутчэй ўсё яшчэ і ўзровень сабе падымем. І з 5-м узроўнем пакінем, нарэшце пакінем гэту лакацыю. Давайте монаха якога-небудзь выкінем нахрен. Ляці. Оп. Цудоўна. Можа зараз атруту кінуць? Давайте. Там дастаткова крыві, гэта ўся кроў ператворыцца ў атруту. Плюс наш Фейн атрымае сабе сам атруту, якую ён бы жадаў мець. Ау. Не трэба шокам, калі ласка. Няхай она сама себе лечыць рэгенерацыяй. Ці варта гэтага монаха атакаваць? Альбо забіце просто... Не, давайте сканцэнтруемся на вось ёй, на магістры дайва. Заморозім яе, як нахрен. Мне падабаецца, альбо не варта. Просто мне падабаецца тое, што ворагі нас не бачаць, і ім прыходзіцца хадзіць вельмі крыва. Это вельмі зручна для мяне. Давайте просто атаку. Блин, мимо. Просто атака. Ну давайте на Фейн тады каменную броню. Хоть штосьці рабіць. О, я з Фейна зняў статус атруты. Это не то, что я ожидал. Ау! Трапіла. Вы бачылі? Прям усіх зачапіла, прыкрытым сваіх яшчэ.
Яны карыстаюцца, магістры карыстаюцца тым, што яны дастаюць гэтую крыніцу з людзей, і тыя, хто былі раней чараўнікамі крыніцы, яны становяцца проста зомбі, па сутнасці. Без розумі проста выконваюць загады, якія ім кажуць. І вось зараз у нас у іх цэлая толпа ў гэтым порце, якая перад намі. Давайте, ад кагосьці трэба... Давайте, можа, магістра гэтую. Оп. Эфектыўней за ўсё. Оп. Цудоўна. У Фейна, на жаль, ужо не той, каб заклёны ўсе паскончваліся ўсё ў кулдауне. О, я наклаў на Лоіса глушэнне проста тым, што сам атакаваў. Эх, не ўдала. Ау. Вось яны і падняліся. Я думаю, што варта сюды адпраўляць нашага... О, блин. Халера. Як бы так там скарыстацца, я не змагу рывок зрабіць, так? Я просто ожидал бы поставить туды Чырвонага прынца, потому что мне падаецца, Фейн и астатнія дадуць рады. Ну так, просто губленне часу. Лепей бы атаку провел. Монахи гэтыя клятыя пазбіраліся. Лось достаецца даволі шмат. Ау! І халера сабе, прокрут быў. Блин, Лоис докладно мне пытается забьют. Ау, 2 крыта? Это ж несправедливо. Можно кайлска без гэтага? Так, майстер... Патрэбна пазбаўляцца ад каго-небудзь просто. Іх патрэбна стаць, каб іх стала менш. Тарла, якая пракідывае. Альбо 2 атаки просто звычайна правесці. Хутчэй за ўсё прыйдзецца пракідваць. Так. Не, я лепей на нейкі крайні выпадак пратрымаю. Наткнение усім. И буду просто стрелять. Плюс кроу. Оп. Кровавые стрелы. Ох, Лойс накидывают. Далее накладываем броню. Угу. Ці... Доб'ю я його. Я доб'ю гэтага монаха. Он как минимум пропустит свой ход, это уже неблаго. Так, Лойс. Лойс. Мне патрэбна скрутак на лячэнне. У яе ўжо... Альбо на ёй ужо рэгенерацыя ляжыць. Ляжыць, але не шмат. Трэба магічную броню накладываць. Гэта ёсць. Ці магу я нешта зрабіць, каб Лоіс выбралася адсюль і... О, вось гэта. Асляпленне. І падняцце ўзроўня. Усе паднялі ўзровень. Віншую. Я магу падняць ўзровень прямо падчас бойкі? Я спадзяюся, я магу. Мне гэта спатрэбіцца. Так, наш Фейн. Што ты можаш зрабіць? Спачатку базавыя характарыстыкі. Інтэлект і памяць, мне падаецца. У яго па здольнасцям... А, не, памяці яму хапае для таго, што мы жадаем яго выкарыстоўваць, так? Давайте тады інтэлект. 2 пункты просто закінем. Будзе мацней. Далей. Сярод... Я думаў узяць лідарства, але... Не будем ему брать лидерство. Пирокинез далей можно разгонять. Можно разгонять далей яму геамантыю. И он у нас як змяшаны такі ваяр атрымліваецца. Трохі. Без здольнасцяў на ваяра, але можа быць варта узяць... Вось гэты, персерверанс. Вяртаем броню, калі мы выходзім з розных статусаў. Альбо зноў жа лідарства. Але лідарства не, бессэнсоўна. Не, давайте вось гэта. Трошкі трываласці будзе. І...
Перакананне. Гэта лепей будзе пераконваць, таму што ён у нас у асноўным удзельнічае ў размовах. Давайте перакананне. Дона. Пэйн. Яму 1 спрытнасці і 1 канстытуцыя. Вось так раскідаем. Дальнабойныя атакі можна развіць, што ў прынцыпе няблага. Давайте просто на дальнабойную атаку. І у яго ёсць на бартер вельмі высокая базовая 2 і яшчэ плюс 1 ад здольнасці. Блин, бартарам ён дакладна будзе мець больш, чым усе астатнія. Трэба гэтым карыстацца. Давайте яго пакінем для бартера. У нас Іган будзе займацца бартарам. Трэба не забывацца толькі пра гэта. Так, далей. Нашаму... Што такое Lucky Charm? Дадатковая... Ну, такое сабе. Телекінез давайте яму возьмем. Чырвоны прынц у нас будзе по телекінезу. І нашаму чырвонаму прынцу сіла і канстытуцыя. Все тое ж самае. О, я адзінае, можа, памыліўся, варта было бы не забыцца камусьці ўзяць больш памяці. У каго у нас... У Лоіс самае бліжэйшае, што хто можа мець крызіс па памяці. Зноў жа трываласць. Давайте боевое мастацтва. Яму. Лоіс. Толькі ты у нас засталася. Інтэлект. Памяці ёй хапае, яшчэ 2 здольнасці яна зможа забраць. Канстытуцыю я падвышу. Аэратургія. У яе ёсць аэратургія, у яе, а на аэратургіі у нас ідзе... Па сутнасці, вось гэта... Давайте аэратургію трошки падмацуем. Крышечку, зусім. Майстар лора. Давайте. Так само. Бо яна у нас разбіраецца, што дзе. І ведае, як штукі працуюць. Цудоўна. Цудоўна, цудоўна. Падняцце ўзроўня адразу дало нам поўны запас здароўя, таму гэта нам дапаможа ў гэтай бойцы. Адзінае што... Я не хапаю пункта дзеяння? Так, я не хапаю пункта дзеяння. Дарэчы, там пераможцу Вячеславович паглядзеў. Рэкордная пераможца ў нас. І, падаецца, ніжэй уже не будзе, таму што зараз 1000 гэта якраз такі ў нас самая нізкая колькасць пунктаў, якая толькі можа быць. Прынц, за цябе... Чакайце-ка, а дзе наш Іфан? Я яго не бачу. А, ён ляжыць на падлозе, вось чаму я яго не бачу. Так. Монах. Я пракінуць гэтага монаха. Ён ходзіць наступным. Альбо рывок увогуле зрабіць вось туды. Блин, не вельмі мне падабаецца. Давайте прокинем монаха, меньше пошкодження отримаем. І яшчэ один статус накладем. Цудоўна. Може варто було почекати, потім таки накладувати ще один статус. Як же вас набралося тут месцем, мелким месце одним? Ифану достается. Так. Што я магу зрабіць за нашага шчаслівага Пэйна? Уся гэтая лакацыя, яна поўная маланак будзе, калі я зараз маланкамі пачну карыстацца. Але магічную броню мне дастаткова. Давайте скарыстаемся. Што за чытарства? Яно так адбылося. Гэта было нечакана вельмі. Але рандом ён такі. Рандом ён рандомны. Як бы гэта дзіўна не было, але ён так працуе.
Так, мы тут аслапляем вельмі няблага. Мне падабаецца як. Мы можам, дарэчы, яшчэ і вось гэтых двух накрыць. І нават не трапіць у сябе. Вось так. Вось, яны ахалоджаныя. І ахалоджаныя, па-мойму, гэта толькі падвышэнне пашкоджанняў, так? Так, просто павольней, горш ухіленне, то бок, ну, в прынцыпе, яны не той, каб вельмі аслабленыя, але ўсё яшчэ гэта эфектыўна. Гэтага магістра спрабуем накідаць. Можа, шыт кідануць, а? Так, нормально. Фізічная броня ў іх усё яшчэ ёсць. Не тое, каб я хацеў гэта рабіць. Але можам апракінуць. Давайте фізічную атаку па ўсім. Оп. Это толькі і сведчыць пра тое, што сапраўды можа перамагчы любая гульня з спісу. Ну так, па сутнасці, як бы результат нечаканы, але ўсё яшчэ гэта так працуе. Ну, рандом ёсць рандом. Так, рэгенерацыя. Іфан, ты ў нас амаль помер. Было б няблага яго чым-небудзь яшчэ абараніць, а то ён памірае. Я магу кагосьці вынесці, напрыклад, гэтага монаха. Бліжэйшы, хто ходзіць, гэта вось гэты чал, так? Не вельмі ўдала. Раз. Я спадзяюся, ён не Іфана будзе атакаваць. Ну, ён не Іфана атакаваў, гэта ўжо няблага. Далей. Атруту баюся накладваць, але гэта можа быць вельмі карысным. Давайте телепортацию. Не, телепортация лепей яе можа пратрымаць на больш крытычны выпадак. О, вось такі, напрыклад. Вось гэтага чала туды запіхнем. Няхай ён ходзіць сам сабе невядома дзе. Атрута. У ідэале атруты трапіць у гэтага магістра паблізу і на самого Фейна. Вось такім чынам. Фейн будзе лячыцца, магістру магічных пашкоджанняў. Блін, яна наклала рэгенерацыю на яго. Для Фейна ён лечыцца ад атруты, але, на жаль, ён атрымлівае пашкоджанне ад лячэння. І яна зараз сваім лячэннем. Яна зняла і атруту, і наклала яшчэ статус, які яму шкодзіць. Так, что я могу? Что я могу? Давайте зробім так, каб гэта прапусціў свой ход. Ага, гэта быў крыт, але гэта яго не спыніла, на жаль. Ён і амаль помер. Монах, калі ласка, не забей Іфана. У яго не той, каб шмат здароўя. Давайте на Іфана накладзем броню. Оп. Умацаваны Іфан. Цудоўна. О, не. Праварот гэта вельмі моцны. Мы амаль пазбавіліся ад гэтага рыцара. Мы яго... Паглядзіце, як мы яго закінулі. Я закінуў яго туды толькі з мэтай, каб ён проста быў далёка, яму далёка было бегчы. Але ён зараз за гэтай скрыні выбрацца не можа, і ён страляе па скрыні, каб вылезці адтуль. Я яго літаральна ў пастку адправіў. Мне падабаецца гэта гульня. Так, мінус яшчэ адзін вораг. Не тое, што я планаваў, прям планаваў, але мне падабаецца эфект. Так, а я могу падысці куды-небудзь сюды? Блин, гэта 2 пункта дзеяння.
Давайте регенерацыя брані на ўсіх, але акрамя нашага фейна, там літаральна паўкрокі, а мне няма куды падысці, каб гэта трымаць, на жаль. Так, я могу добить кого-нибудь? Давайте на магистрах этом сконцентруемся. Потому что он клятый яшчэ регенерировать пачаў. Угу. Наткнение. Паскарэнне. І... Ну, магічная броня і так не блага, ў прынцыпе. Давайте лепей гэтую магчымасць скарыстаем, каб атакаваць рыцара гэтага. Яна маль дабіты, яму трошки засталося. Блин, ўсё роўна хапае яшчэ на магічную броню па ўсім. Давайте так тады. Шчыт. Цудоўна. Пазбавіліся ад магістра рыцара. Ты у нас нікуды не пойдзеш, монах. Заставайся тут. Конец. І фану даецца дастаткова часу, каб адрэгенераваць яшчэ. Так што ён усё крызіс мінаваў. У нас не настолькі небяспечна ўжо ўсё. Мы можа нават гэтага монаха даб'ем. Не? Калі мы даб'ем яго у той выпадку, калі па яму трапім. Гэтага не адбываецца. Фейн. Ты можаш... Трэба ўжо здымаць броню з гэтых двух. Мы зараз ад асноўнай масы ворагаў пазбавіліся. Давайте пачнем па гэтаму настрэльваць, па рэйнджеру. І зараз мы можам паспрабаваць яго падпаліць, правильно? О, не, гэта не тое. Гэта полностью. Упс. Мы, блядь, самі сябе падпалілі трошки, не? Цудоўна, бачыце, яму няма чаго рабіць, он не ведае, што там чым заняцца такім. Няхай, цудоўна, я вельмі ўдала яго так запіхнуў. Пажадаў бы, не зрабіў бы. Давайте яшчэ раз святло на бліжэйшых накладзем. Няхай яна не бачыць ні халеры. Калі вядома, калі мы праб'емся ім скрозь магічную броню іх клятую. Ах ты ж, пачвара, падпаліла. Так, мінус яшчэ адзін монах. Вось, ён нарэшце выбраўся. Гэты рэйнджер увесь гэты час спрабаваў выбрацца, і яго атрымалася. Мы можам О, павіншаваць яго, вось, слова вылетело. Так. Фізічныя атакі. Давайте вось у гэтую бліжэйшую. Раз. Два. І на наступную мне не хопіць, але мы можам забраць кроў і выкарыстаць яе ў сваіх стрэлах. На Divinity Original Sin 2 отправляется яшчэ 1000. Дякую, вялікі. Оп. Оп. І я не прабіваю ўсё яшчэ магічную броню, таму яна ўсё яшчэ бачыць, куды б'е. Блин. Хотелось пробить. Так, и я могу максимум накласти дождь, але дождь мне не только вырашае шмат проблем, тому не, я так робить не буду. Просто б'ем ему гэтага магістра и все, и раніць пазней мы пробьемся. Удобно. Наткнение амаль зляцела з усіх яго і накладзем. А ты у нас атрымаеш стрэл сабе у твар. Крытом яшчэ трапілі, цудоўна. Амаль забілі. Давай добивай. Мінус ворог.
гэтые... Во, давайте накладем броню. Я могу посунуться трошки. Трошки. Ну не, крыху нават не атрымліваецца. Угу. Яна накладывае регенерацыю начала, якога мы амаль забілі. І добра, насамрэч. Няхай яна губляе час на гэта. Так, я не могу... Тут амаль не перасунуцца нормально. Давайте магічную броню на ўсіх. Зноў. Регенерацыю на Ифана. Каб ён не паміраў там. Дакладна. Я могу маланкай по гэтаму інквізітару ударыць, так? Ёсць. Ну, добра. Мне падаецца, на гэтым я і пакіну іх. Застаўся толькі лучнікі, гэта магістр, і гэта ўжо зусім не праблема для нас. Давайте на дальнобойныя з дальнобойным. Снайперская дуэль. І ўсё, і мінус інквізітар. Ось так. Готово. Ёсць. Я віншую нас. Мы толькі што зачыстілі апошняе месца ў гэтай крэпасці. Этой крэпасці просто не сталося, што... Эй! Хопіць там выбухаць усё. Ну, цішэй, цішэй. Упакоіліся. Так. Усё? Мы... Усё ў парадку? Усё, адышло. Мы зачыстілі поўнасцю крэпасць. Мы паднялі сабе 5-й ўзровень перад тым, як нават пакінулі крэпасць. У нас яшчэ будзе перад намі балота, і толькі тады мы выберемся з гэтай выспы. Што такое? Даклад. Форт Джой. На фронт. З фронта. Яшчэ апошняя група чарнікоў крыніцы была амаль спакойная. Яны іх амаль не так это... Ну, по типу, яны... нам не патрэбна было іх прымушаць ісці ўвогуле. Мы вводзілі іх навокал на Лідс, я так разумею, на павадках, як сабак. Угу. Пачакайце, не, the will be compelled to move at all. Нам амаль не... у нас амаль не атрымлівалася прымусіць іх рухацца ўвогуле. Мы вадзілі іх навокал на павадках як сабак. Я ўпэўнены, Даліс ведае, што што яна можа з гэтым зрабіць. Нам патрэбна значна больш батальёнаў, якіх мы атрымаем, чым тое, што мы атрымалі, калі мы жадаем ўвогуле змагацца. Яшчуры арганізавана эфектыўна. Вайна з яшчурамі ідзе? Я просто не памятаю гэтага нюанса. Атрымліваецца, ідзе актыўная вайна з яшчурамі, і вось гэтая, хутчэй за ўсё, манахі былі неэфектыўныя. Мы ўжо чыталі дзесьці нотатку, што манахаў, якія просто выконваюць загады, яны не вельмі эфектыўныя для іх. Хацелася б, каб у іх было трошкі волі, каб яны жадалі выконваць загады. Таму што інакш іх просто, ледзь прымушае што-небудзь зрабіць. Вось. І рашэнне гэтаму былі якраз такі мясныя големы. Мясныя големы, якіх мы бачылі ўнізе. Гэта агрэсіўныя пачвары, якія кідаюцца на сваіх ворагаў самастойна. О, можна апрануць. Цудоўна. Што гэта? Мантыя магістра. Значна лепей, чым тое, што ў нас ёсць. Давайте. Оп. Трэба разобрацца з нашым рыштункам трохі. Гэта ў нас хоць каму-небудзь карысна будзе? Падаецца, не. Можа толькі Лоіс, і то пад пытаннем. Лоіс магічная абарона, так што я нават не ўпэўнены. Так, яно бескарысна. У выніку у нас Фейн толькі што атрымаў вельмі файную мантыю магістра. Вы паглядзіце на гэтага прыгажуна.
Ну, які? Ля які? Ну, ви поглядите. Так, добре. Забираем еще, что тут есть. И валим отсюда. Ну, Фран, такие згодны. Давайте заберем, але нам это нічого з этого не потрібно. Яму сапраўды пасуе. Так, так, ён літаральна быццам бы под гэта збіраўся. Там сапраўдны магістр. Я толькі зараз зразумеў, што можа быць на інвентары персонажа яго лепей будзе бачна, але чамусьці там не паказваецца нікога зараз. Баг нейкі. Падаецца, мы зловілі баг нейкі. А раз баг, то трэба захавацца. По идее, мы можем спуститься. А давайте мы можем себе дозволить. Мы тут уже ўсё зарабілі, у прынцыпе. Можем прямо праз самую галоўную браму і прайсці. Не дзесьці там пролазіць праз каналізацыю. Вось, самая галоўная брама просто. Выходим як чалавек. Просто. Разбіты карабель. Мы накіроўваемся у гэты самае, у балоты. Мы полностью очистили крэпасць, нас віншую. Гэта значыць, што мы можем спокойно ісці далей. По галоўнаму сюжэту. Каб вы разумелі, гэты момант такі, скажем так, я прайшоў яго зараз толькі што, я прайшоў яго ўсімі магчымымі спосабамі, таму што я вычысціў полностью крэпасць. Гэтага рабіць не абавязкова, вы можете абысці гэтую магчымасць. Вось гэта падаецца для Іфана якраз такі чал, наколькі памятаю. Заліскар, так, мы нататку памятаем. Так, стоячи поза вами, Іфан нахиляется до вас, каб прошептать у ваше вухо. Давай-ка я тут размаўляю. Ён чакае мяне. Але ж лут, ну так, стрымацца такой магчымасці, калі у тебя ёсць шмат варыянтаў, як стрымацца-то ўвогуле. Так. Чалавек у капюшоне, ад яго сходзіць аўра з стрыманай пагрозы. Тады, калі ён падымае сваю галаву, каб размаўляць з Іфанам, капюшон падае назад, паадкрываючы косткі. Толькі які капюшон? Ён жа літаральна у шлеме з плюмажам. Вы бачыце? Хоч капюшон няма. Капюшон адкідваецца назад, паказваючы зігацячыя косткі андеда. Яны размаўляюць напружаным шэптам. Раптоўна касцяная рука андеда выцягвае дзіўны арбалет, быццам бы амаль з паветра проста. Ён выглядае так, быццам бы ён пакрыты туманнай ценню. Ён перадае Іфану з адной асаблівай стралою. Перад тым, як вы ўвогуле паспяваеце азірнуцца, арбалет і страла памяшчаюцца ў заплечнік Іфана, і размова раптоўна скончваецца кароткім кіўком з абодвух бакоў. Бум-бум-бум. Іфан, што ў цябе там? Паказвай. Мне патрэбна ведаць характарыстыкі твайго арбалета гэтага. Яго няма арбалета гэтага. А не, вось ён. Shadow Eye. Вельмі шмат пашкоджанняў. Оп.
Ён атрымаў здольнасць гэта самае як гэта вопратка хамелеона, плашч хамелеона. Становішся небачным на 2 хады. Ну, ось такая штука. Нешта там плануюць. Давайте захаваемся, паразмаўляем з Іфаном. Што за халера? He hoists it up to his shoulder, a satisfied smile brightening his face as he stares down the shadow-swirled stock. Raising an eyebrow, he holds it out for you to try. Іфан уставляе стралу у арбалет. Ён прыкладвае да свайго арбалет да свайго плеча і задаволенай усмешкай, калі ён глядзіць у прыцэл, яго твар, на яго твар з'яўляецца усмешка. Падняўшы сваё брыво, ён прапануе вам паспрабаваць. Не жадаеш стрэліць першую стралу з Shadow's Eye, вока цені? Так, узяць Shadow's Eye і падрыхтаваць стрэл у бліжэйшае дрэва і стрэльнуць. Страла пролятае з гэта самае, здае высокі гук, прасвісцеўшы і скрозь паветра. Яна натрапляе ў цэль, fletchings quivering with the impact. Fletchings гэта апярэнне, quivering, я не памятаю, ад удара. Ну, я так разумею, што яны разляцеліся ад удара. Іфан насвіствае з задавальненнем і з павагай глядзіць на цябе, калі ён забірае арбалет. Я так і думаў, што ў цябе атрымаецца. Добрая зброя гэта адна справа, але нішто ў Ревелоне не можа быць лепей, чым добры кампаньён. Ён ужо нас рамансіць. Нават не мы яго рамансім. Ён нават працытаваў увогуле папярэдняга святога зараз. Гэта не проста фраза, гэта фраза святога. І можам адказаць яму яшчэ адной цытатай. Узгадаць афарызм як адзін з люцана і адказаць іншым. Найбольш магутная зброя гэта чалавек так, of all. Наймацнейшая зброя з усіх гэта чалавек з сябрам, за якога варта змагацца. З усмешкай ён б'е нас па плячу, па спіне, перад тым як запакаваць арбалет зноўку. Сябры, так? Ну, ідзем, сябра. Мне падаецца, нам спатрэбіцца вельмі добрая зброя там. Ён разварочваецца на адной назе і пачынае сыходзіць. Ён уважліва глядае асяроддзе, шукаючы небяспеку. Ён разварочваецца да цябе, каб махнуць, ну, па тыпу, каб ісці, паклікаць за сабою. Так, яго вочы блішчаць у тумане гэтага самага балота. Вось, я пераклаў, я малайчына. Дарэчы, выйшла трымціць, квірін трымціць, добра. Апярэнне трымціць ад удару. Дзякуй вялікі, я слова вылецела з галавы. Давайте такое. З'явілася, дарэчы, цікавая штука. Аўтаперакладчык, і ў ім дадалі беларускую мову. Я яго не паспрабаваў, але мне падаецца, для Divinity Original Sin, калі будзем ладзіць, ну, доўгае праходжанне, можа варта паспрабаваць будзе, каб толькі не забыцца гэта зрабіць. Бо я ўжо неяк прызвычаюся, але на экране можа з'яўляцца субтытры літаральна на тое, што мы кажам, ну, на тое, што напісана, і гэта можа дапамагчы з перакладамі. Ну, тыпу, каб вам было бачна, што на экране. Таксама. Для дыялогаў можа быць суперкарысным, але я не ўпэўнены, як гэта будзе працаваць. Там паглядзім. Давайте паразмаўляем з гэтым залескарам, які 8-й узровень гандляр.
Ён то же самае, мы бачым Undead, ну, то бок тое ж самае, яго капюшон адкідваецца. One of my own kind. Be not О, frightened. адзін з маіх. There's far worse Не бойся, than братка. bite in this quagmire. Тут ёсць рэчы значна больш горшыя, чым мой укус у гэтай мясцовасці. I see you hiding behind a mask. Але я бачу, што ты хаваешся за Ashamed маскай. of who you are. Чтобы ты як это? Ashamed. Слово вылетело. Ты, карцей... Ніводнае слово. Не прыходзіць правільнае слово ў галаву просто для перакладу. Ну ладно. Я думаю, ты, хто ведаюць, то і ведаюць. Транслума, так. Саромеешься. Вось. Сорам. Слово сорам. Мне просто такое, не ганарышься собою. Я такі, я там, блин, слово 5 перабраў у галаве, ўсё не тое. Я не мог выгадаць слово сароміцца. Так, вось Арыгана скінула спасылку. Гэта павінна быць транслума. Транслума дазваляе абіраць на экране нейкае месца, любое месца на экране, і яно спецыяльна адаптавана пад гульні. То бок, па сутнасці, вы можете выдзеліць сабе просто хоць увесь экран, абраць месца, дзе будзе пераклад, і вы гэтым месцы будете бачыць пераклад реал-тайм з вашага экрану. Вось такая штука. Вось што яно робіць. Я, можа быць, гэта буду карыстаць для стрымаў. Можа быць. Варта было б паспрабаваць, таму што мне трошкі складана час часу перакладаць. Вось я, звычайна, я ламаюся на простых словах, тыпу саромеешся, і ўсё, і забыўся. Пачнем плячыма. Мы не ганарымся і не саромеемся. Мы проста існуем. Ён смяецца. Цёмны крыхцячы, стрыкочачы такі трэскаючы гук, які выглядае быццам бы выклікае дрыжыкі зямлі пад вамі. Around here, you'll be lucky to last a day, regardless of your Навокал personal feelings. табе пашчасціць працягнуць хаця б дзень. Неважна на тое, як ты сябе адчуваеш. Then maybe I can help you out. Але я магу табе дапамагчы, The coin, калі ў цябе ёсць грошы. trinkets and wonders I have here in my pack. Розныя рэчы ёсць у мяне ў заплечніку. Trifle. За найменшую магчымую цану, я кажу табе, літаральна за крышачку. Так, варыянт адказа Фейна. Калі б у нас былі вочы, яны бы загарэліся. У яго ёсць артефакты старажытных. Oh yes, that I do. О, гэта ў мяне ёсць. Than even this isle upon which we Некаторыя нават больш старыя, чым самая гэтая выспа, на якой мы стаім. relics from fossilized dwarves. Прадметы ад старажытных людзей, рэліквіі ад акамянелых дворфаў і чаго толькі ў мяне няма. Трошкі адхіснуцца. Мы думалі, што ён меў на ўвазе нешта іншае. Адхіснуць яго рэплікі, спытаць, што мы не зацікаўлены мы не зацікаўлены ў часах, калі людзі былі яшчэ больш прымітыўны, чым зараз. Так. Не, ну давайте. Ён меў на ўвазе нешта іншае, ось першы варыянт. Expect me to be carting Maxo's own staff around. Што? Ты думаў, што мне будзе гэта самае посах самого Максаса? Нахіліцца бліжэй. Мы спадзяваліся, што яго будзе нешта больш прадвечнае. Ён глядзіць на нас ціха на працягу доўгага момента, ну, на працягу доўгага часу. Потым збірае свой плашч, падбірае свой плашч. Ну, потым... Sure, I don't know what you're talking about. Я не вельмі ўпэўнены, што ты маеш на ўвазе. Нават крыху. Спытаць, як ён выжыў тут без неабходнасці хаваць сябе. Ён смяецца. For those with a strong enough will. І ты, хто дастаткова моцны, заўсёды будзе шлях. Спытаць, хто ён такі. З жудасным гукам косткі, турчуюся аб костку, ён нізка пакланяецца перад вамі. Call me Zalazgar. Клічце мяне How Заліскар. else concerning me is yours to ask?
My business is my own, and none of it yours. Угу. Нічто, што клапоціць мяне, не з'яўляецца мэтай для вашага... Усё, што звязана са мною, не павінна вас клапаціць. Мае справы мае, і ні адна з гэтых спраў не для вас. Ну, насамрэч, гэта гучыць нармальней для ангельскай, чым для беларускай, але вось такая фраза я літаральна пераклаў. Чаго тут увогуле баяцца? Like one to know already. Выглядаеш ты, а ты выглядаеш тым, хто ўжо ведае. У табе ўнутры ёсць крыніца, я магу адчуць яе, я магу яе пачуць, я магу адчуць яе, якая атрымаецца да кожнай сваёй той пыльнай костцы. There's ones like you close by. The seekers. Паблізу ёсць такія, хто падобны цябе, сікеры, шукачы. Ну, тыя, хто шукаюць. Я прыйшоў сюды з імі, але магістры патапілі іх карабель. Хто яны такія? Like yourself. Магі крыніцы, так жа сама, як і ты. Пашукай іх, ты, магчыма, знойдзеш тое, што яны шукаюць. А дзе мне іх знайсці? That live still. А тыя, хто яшчэ жывыя, хаваюцца дзесьці ў нейкай святыні у глыбінях If you're lucky, maybe you'll балота. find them before something else finds you. Так, калі тебе пашчасціць, магчыма, яны знайдуць ты знойдзеш іх да таго, як нешта знойдзе цябе. Сказаць, як ён збіраецца пакінуць He выспу. spits something dark and viscous onto the earth. Ён уплёвае нешта цёмнае і непрыемнае на зямлю. Вы заўважаеце маленькую жудасць, якая калупаецца ў зямлі. If the little seekers manage to steal the Magister's ship, Калі маленькія шукачы знойдуць спосаб, як скрасці карабель магістраў, my methods леді помста, магчыма, я знайду, як трапіць на борт. Клапаціся не аб мне, а у мяне ёсць свае спосабы. Клапаціся аб сабе. Рэчы, які ў яго ёсць, уцячакамі, так. I only stock. Чтобы ён жадаў прадаць. The choicest curios. Take a look. Precious Ну, вось. wares, are they not? Цікавае, але давайте зробім наступнае. Мы пераключымся на Іфана. Так. І няхай Іфан з ім гандлюе. Man exudes a Be То not ж саме? frightened of me, delicate-fleshed one. Perhaps I can even offer some aid. If you've the coin. Do you desire trinkets? I only stock precious Так. wares, are they not? Гэта не патрэбна. Зараз трошкі гандлем займемся. Гэта не патрэбна ўсё. Далей мы... Я магу інвентар усіх паглядзець? Блін, трэба... О, якая ж... Я ўзгадаў, якая ж незручная тут гэтае самае. Так, па-першае, што ў нас на продаж? Гэта забіраем Іфану. Гэта ідзе да Іфана. Давайте гэта таксама... Калі мы гэтым не карыстаемся, то хутчэй за ўсё гэта можна прадаваць, правильно? Інтэлект? А што у нас такое апрануцца? Зразумеў. Так. Гэта ўсё можна адпраўляць да Іфана. Я магу шмат абраць. Блин, я магу ўсё гэта літаральна проста перацягваць тут. Так. Лось, гэта табе не падыдзе? Не, не падыдзе. В прынцыпе, не вельмі нешта важнае. Это можна таксама. Гэта таксама. Это ўсё можна да Іфана. Іфан будзе перагружаны дакладна. У першую чаргу варта было паглядзець, што шмат важыць. А потым у другую чаргу тое, што шмат каштуе. Гэта Іфану. Гэта Іфану. Шмат рэчаў. Просто розных. Малюнкі. Таксама Іфану. Таксама яму. Это можна, дарэчы, адправіць Лоіс, я думаю, гэтую кнігу спакойна. Іфану. Рыдлёвачка няхай застаецца, а вось гэта можна таксама Іфану. Усё гэта смецце проста.
Як же шмат тут усяго. Мы, падаецца, мы чыталі ўсё з гэтага, але давайте перад тым, як адправіць... А, не, вось новыя рэцэпты. Адправіць Ифану, прачытаць. Закрываем. Ифану. Зараз мы просто інвентар будем наводзіць парадак. Нормально, я так не прачытаў кніг яшчэ. Так, это все прочитано. Ифон. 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 Читаем. Так само Ифон. Это. Нравится прочитанное. Остатние зубы. На во что вы? Ну, давайте... можно комбиновать с чем-то. Ладно, нехай будет. Альбо мне пытается комбиновать можно амаль все. Так, еще что завгодно можно. Тады гэта Ифон ідзе. Так, тут яшчэ кнігі нейкія. Ифану. Ифану. Так само Ифану. Падаецца, нормально мы накопили. Па сутнасці, гэта ўсё Ифан будзе прадаваць зараз. Што-небудзь яшчэ ад каго-небудзь? Падаецца, не, падаецца ўсё ў парадку. Гэта пусты, давайте так само Ифану. Добра, Ифан, иди домовляйся. Тебе бартер самый найвысокі. В першую чергу продаем тое, што ўсё смеццевае такое, самое простенькое. У яго, дарэчы, як бы і як артефакты некаторыя прадметы ёсць такія, таксама маглі бы быть корыстными, але мне падаецца, я з усімі перабраў ужо варыянтамі, таму я думаю, можа іх просто продаваць. Так, это на продаж. Я реально не могу тут массово... можно... Усё, можно кликать просто. Сэкономить час. Так. Так, продали. То, что докладно смецця. Ну, як продали. Давайте поглядим, что мы можем узамен атрымаць. Тут есть сякера двуручная, что круто, але не. Я не буду ее брать. Далей есть посох, які 16-20 воды і яшчэ Arcane Stitch. А я могу поглядеть, что ён... Глядзець яго, не? Не могу. Что такое Arcane Stitch, ведаць бы? Здольнасць дае. Вучыце вельмі добра. Плюс 1 інтэлект яшчэ дае. Двуручная сякера. Не. Вось гэта можа быць карысна. Резіст, да... Ну, таму што ён лепей, чым тое, што ў нас ёсць. Ужо файна. О, вось гэты шчыт, гэта просто 100% мы забіраем, прям не задумваючыся. Амулет. Ён файны, але не крытычна, ён шмат каштуе. Пярсцёнак на 8 магічнай брані. Таксама файна, але не крытычна. Я бы лепей посох узяў. О, посох. Колькі ты каштуеш? 1180. 1187. А мне бы яшчэ кнігі бы набыць. Может быть, посох не настолькі добрая ідэя. Давайте пакуль абмяняем на тое, што ёсць. Так. То бок мы атрымаем грошы толькі за гэта. Дона. Што ў цябе? Так, незручна вельмі інвентар, насамрэч. 6-7, 6-7. Дае інтэлект і парная зброя. Конечно, паглядзім самы... Ну, я бы жадаў развіць гэтую тэму, таму што заклёнаў мне пакуль не хапае. Мне парачкі ключавых заклёнаў не хапае. Це вельмі важна. Так, абутак 5-4. Няўжо нікому не патрэбны гэты абутак? Абутак 5-4. Не, ён павінен... Так, абутак 5-4. 5-4. Ён, па-моему, абутак, які патрабуе... фінес. Так. Спрытнасць, якая не падыдзе. Кінжальчыкі. Я не вельмі планую кінжаламі карыстацца. У мяне няма персонажа пад гэта. Таму я думаю, што мы можам вось гэта ўсё таксама прадаваць. Яны нармальна так каштуюць. Гэты лук таксама быў заменены. Гэты лук таксама адпраўляецца. Сякера аднаручна таксама слабенькая, яна, наколькі памятаю. Двуручная зброя у нас нікому не пойдзе.
Я не планую даваць двуручнае нічога нікому, акрамя посахаў. Ну, уже, ну так, з-за таго, што я гляджу на двуручнае, то яно і не патрэбна. Вось гэта таксама можна прадаць. У прынцыпе, тады грошы ў нас нармальна. Дзіда туды жа ідзе, яна, па сутнасці... О, акамяненне на цэль можна накладваць гэтай дзідай. Не, ўсё роўна, гэта... Не, ладно, давайте дзіду гэтую пакінем, няхай яна будзе ў нас. А астатняе мы падумаем яшчэ. Но яго не хопіць грошы з намі расплаціцца. Вось зараз мы будзем набываць рэчы ў адказ. Просто таму, што нам патрэбна. Двуручнае нам нічога гэтага не патрэбна, посах пойдзе, які аплоціць большую частку. І, я думаю, персцёнак. Персцёнак альбо амулет. Амулет, на жаль, мне патрэбна зняць нашыйнікі перад тым, як яно будзе карысна. А персцёнак будзе карысны ўжо. Таму я зраблю вось такі абмен, і я нават трошкі яму прыплачу за гэта. Вось такі варыянт. Усё, падабаецца. Тона. Зараз раскідаем гэтыя прадметы астатнім. Так, шчыт адпраўляецца чырвонаму прынцу, гэта адпраўляецца Лоіс, вось гэта яна пойдзе... А, ну вось яму якраз такі і пойдзе, цудоўна. Вось. А то у нас Іван без нічога нармальнага. Так, што у нас па броне? Магічная броня, 25 магічнай броні. 28, 20 і 64. Ну, дакладна, гэта альбо Лоіс, ну, камусьці не Фейну адпраўляць. Дарэчы, у нас 6 ўзровень, калі мы... А, у нас 5 быў, мы 6 паднялі. Гэта цудоўна. Падабаецца. Можа быць, Лоіс даць гэтую. Просто розніца якая яшчэ? Лоіс бясконца генеруе магічную броню. Каму дастаецца яе, дык гэта Лоіс. Давайте, можа, Ифану. Няхай будзе магічнай броні трошки больш. Так, далей. Шчыт чырвонага прынца. Я ж не памыліўся? А, так, ён дакладна, ён у 2 разы мацней за наш бягуча. Ну, цудоўна. Можна прадаць яго, дарэчы, будзе. Зараз жа. Стары. Альбо прытрымаць адзін шчыт. А, яны ўжо яны канстытуцыі патрабуюць. Не, шчыт, я думаю, прытрымаю. Давайте яго Фейну адзін адправім. Калі у нас будзе складаная бойка, лепей не больш пашкоджанняў наносіць, а мець шчыт. Шчыт ачмурэнная штука. Вось. А Лоіс у нас пойдзе вось гэты посах інтэлекта, які дасць. І яшчэ новую здольнасць. Так. Дарэчы, за яе трэба паглядзець. А куды у яе? Быццам бы яе здольнасць знікла кудысьці, не? Мне падалося. Ну ладно. Так, гэта што дае? А, гэта здольнасць за крыніцу. Што яна дае? Поўнасцю вяртае магічную броню у цэлі, здымае статусы замарозкі, стана, акамянення, чумы, задыхання, атруты, палання, некраполымя, напужанасці, нематы, гэта самае правакацыі і вар'яцтва. Вось так. Угу. Вось такая штука. Вельмі блага, вельмі блага. Ну, выгляданне блага, давайте мы яшчэ прададзім вось гэты... А, пачакайце-ка, я вырашыў... Давайте смеце гэта прададзім просто. 3 золота, атрымаем хоть што. Ну што, мы прывялі сябе ў парадак, мы дабраліся да балота. Балота... Куды ён папёрся? Ифан? Ифан! Што за... Ифан! Вы бачылі, ён просто бяжыць сабе па сваіх справах і нейкі... Вар'ят. Так, мы, па сутнасці, падрыхтаваныя. Мы можам, у прынцыпе, калі пажадаем, мы можам адразу ісці да берага. І я думаю, на 6 узроўні, ну, у ідэале мець 7, але мы можам спакойна прыйсці і паспрабаваць перамагчы... Не, блин. По-мойму, той яшчур у канцы, ён усё роўна вельмі небяспечны. Вось, глядзіце, у нас, па сутнасці, засталася апошняя частка гэтай выспы. А дзесьці тут знаходзіцца
Так, пячора падазроная, сховішча. Вось тут, наколькі памятаю, знаходзіцца карабель. Карабель, які належыць магістрам, і з яго мы можам выбрацца з выспы ўвогуле. А было бы добра гэтых хлопцаў, шукачоў сустрэць. Вось, лаві Іфана. Ён перадумаў з намі рамансіцца і вырашыў проста сысці па сваіх справах. Вось, па сутнасці у нас застаўся гэты кавалак выспы, і ён, калі шчыра, гэты вельмі нагружаны падзеямі, тут будзе папрасцей. Тут 10-4 бойкі і ўсяго 3-4 квеста. Ну, по типу 3 дадатковых такіх. І не вельмі яны сканцэнтраваны такія, як мы дагэтуль рабілі. Так што мы, ў прынцыпе, можам абысці тэрыторыю, пазмагацца дастатковую колькасць разоў і ісці выбірацца з выспы. Рабіць мы гэта будзем не зараз, а рабіць будзем у наступны раз, калі ён будзе. А у нас, давайте нагадаю, па Half-Life 1 каапу, які я вам усё яшчэ павінны. У мяне не праверана тэхнічная частка до конца. Калі я праверу до конца, я змагу паспрабаваць, я тады абвяшчу астатнім стрымерам, хто будзе жадаць далучыцца да каапа, паглядзім, што атрымаецца. Калі шмат людзей не набярэцца, робім то ж самае, што за Unreal Tournament. Калі вызначыцца, што людзі не вельмі жадаюць далучыцца, то я магу просто, ну, можа быць, з вас хто-небудзь будзе жадаць, можам нешта такое арганізаваць. Прыдумаем, карацей. Там паглядзім і займемся гэтым. А я пайду зараз працаваць. Вам жадаю добрага дня, вам добрай працы. Сёння пятніца і зусім трошкі засталося да канца працоўнага дня. Тут усяго нічога, ну, камон. А мы пабачымся з вами у панядзелак, не заўтра, а панядзелак. У панядзелак будзе далей Death Stranding, будзем працягваць далей гісторыю Tomorrow і Сэма. Цікава, што будзе далей, таму што у нас нешта дзіўнае, нейкае сховішча мы знайшлі з вельмі дзіўным паролем. Яшчэ паглядзім. Вось, у чацвер у нас будзе цывілізацыя 6, а ў пятніцу, як звычайна, даведаемся з галасаваннем. Добрага вам дня. Дарэчы, перад тым, як мы пабяжым-то, можа быць, хтосьці ёсць, можа сёння пашчасціць. Перад тым, як мы ўбеглі. Не бачу нікога, на жаль, таму не буду нікуды адпраўляць. Жадаю вам добрага дня, да пабачэння. Выбачаюся, я збіраўся ўжо скончыць, прачытаў паведамленне. Так. Пурбай, слухай, крацей, наконт Half-Life я паспрабаваў Deathmatch. Deathmatch не цікавы. Ну, я не думаю, што... Я, можа, і збяру людзей, але мне каапнае праходжанне гульні стала цікавей, я знайшоў, як гэта робіцца, гэта не складана. Просто я до конца не праверыў, ці добра ўсё працуе, будуць ли якія нюансы. Так што вось гэты нюанс я буду вырашаць. Вось, а на гэтым добра, я патлумачыў, што як. Да пабачэння, добрага вам дня.